Добры вечар. Мяне завуць Аляксей Зікавіцкі. Вітаю вас у першай дыскусіі з серыі «Рэспубліка» на платформе «Беларус Tomorrow». Што гэта за такі фармат і навошта мы яго робім? Так склалася, што на дадзены момант у нас няма медыйнай пляцоўкі, дзе палітыкі, эксперты, эканамісты, актывісты маглі б дыскутаваць у шырокім коле. Не ў сацсетках, перакідаючыся бясконцымі каментарамі у кампаніі клавіатуры і камеры смартфона, але ў кампаніі апанентаў, жыўцом, гледзячы ім у вочы. Вядома, сітуацыя ў нас спецыфічная, бо калі, скажам, узяць беларускіх палітыкаў у выгнанні, дык няма магчымасці за іх галасаваць у Беларусі, бо ў Беларусі і выбараў няма, і палітыкі не ў Беларусі. Але раней ці пазней такая магчымасць будзе. І вось пытанне, ці да таго часу не страцім мы і так кволую, слабенькую нашу культуру публічнай дыскусіі? Як тады ацэньваць, выбіраць, галасаваць? Лічу гэта надзвычай важным, таму няхай сабе у сціплых умовах, практычна на грамадскіх пачатках, але было вырашана такія дэбаты, дыскусію запусціць. Памяшканне, у якім мы знаходзімся, бясплатна прадаставіла таварыства польскіх журналістаў. Дзякуй вялікі. Дзякую калегам з Беларус Tomorrow, якія здымаюць гэтую дыскусію, таксама партнёрам з кансорцыуму Маланцы і Еўрарадыё за тое, што даюць у сябе гэтую трансляцыю, і за тое, што дапамаглі з рэкламай. Падзяка і майму былому калегу па папярэдняй працы Ігару Кулею, который, зрэшты, значна лепшы вядоўца, чым я, але пагадзіўся таксама на валанцёрскіх пачатках выконваць сёння функцыю асістэнта рэжысёра і нават таксіста. Чаму такая назва «Рэспубліка»? Рэспубліка значыць агульная справа, праца на карысць агульнага добра. Дык няхай жа сённяшняя і наступная дыскусіі паспрыяюць справе агульнага паразумення, якое, і я ў гэтым цвёрда перакананы, добром ёсць. Мы паспрабуем размаўляць пра базавыя, фундаментальныя рэчы, якія, перакананы, трэба прагаворваць. Думаю, некаторыя гледачы могуць назваць, некаторыя эксперты могуць назваць пытанні, якія задам я, якія дашлюць гледачы, прастацкімі, наіўнымі ці нават прымітыўнымі. Але часта менавіта на такія пытанні не хапае часу, альбо з нейкіх прычынаў іх не выпадае задаваць. Ну, але мы, палешукі, людзі простыя, таму задамо. Задамо ў размове пра стан беларускай апазіцыі. Гэта тэма сённяшняй дыскусіі разам з шаноўнымі госцямі. Нашы госці гэта з майго левага боку Настасья Касцюгова, кааліцыя за вызваленне палітвязняў, Святлана Мацкевіч, Блок, былая сяброўка Каардынацыйнай рады, Павел Усаў, Вольная Беларусь, рух Вольная Беларусь і палітолаг. З майго правага боку спадар Арцём Брухан, спікер Каардынацыйнай рады Беларусі, Анатоль Лябедзька, дарадца Святланы Ціханоўскай па канстытуцыйнай рэформе і міжпарламенцкай супрацы, і Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік кіраўніцы АПК і дэлегат Каардынацыйнай рады. Коратка пра правілы дыскусіі. Шаноўныя удзельнікі, прашу вас адказваць на мае пытанні па магчымасці коратка, паўтары хвіліны, на тэму і не перабіваць адно аднаго. Пасля раунду адказаў на другое і чацвёртае пытанне вы будзеце мець магчымасць па жаданні задаваць свае пытанні іншым удзельнікам дыскусіі. Я нагадаю яшчэ калі. А ў апошняй частцы размовы будуць пытанні гледачоў, дасланыя загадзя і ў часе эфіру. Звяртаюся да гледачоў, шаноўныя гледачы, калі ласка, калі гэта для вас бяспечна, задавайце пытанне канкрэтнаму удзельніку дыскусіі ці удзельніцы дыскусіі, галасуйце за тых з іх, хто вам найбольш спадабаецца. Усе спасылкі пад трансляцыяй. І так пачнем з размінкі. Гэта будзе адно з тых, уласна, падставовых пытанняў, якія рэдка задаюць. У дэмакратычных краінах добра вядома, навошта існуе апазіцыя. Яна звычайна прадстаўленая ў парламенце, мае доступ да медыяў, часта ценевы кабінет, крытыкуе, кантралюе ўрад. Урад, у сваю чаргу, вымушаны прыслухоўвацца, не рабіць абы чаго, каб у выніку наступных выбараў самім не апынуцца ў апазіцыі. А з пункту гледжання беларусаў, скажыце, навошта нам у цяперашняй сітуацыі Апазіцыя? Настасья, навошта нам апазіцыя? Ладно, начнем с того, что у нас нет такого вопроса, зачем нам оппозиция, как если бы мы могли это выбрать, находиться нам в оппозиции или нет. У нас существует 30 лет один и тот же сценарий. У нас есть режим, агрессор, который держит власть, не хочет отпускать. У нас есть оппозиция, которая героически с ним сражается. И это сценарий, который повторяется из раза в раз, но, на мой взгляд, обе стороны имеют одну и ту же проблему – недостаточную субъектность. И поэтому этот сценарий повторяется снова и снова. То есть происходит какой-то процесс, например, выборы, эти выборы жестоко разгоняются, в ответ на это насилие происходит внешнее давление, которое, в общем, не является инструментом самой оппозиции, это, в общем, то, что могут сделать страны Запада. В ответ на это усиливаются репрессии, потом в какой-то момент происходит разрядка, и так по кругу. К сожалению, мы ходим по этому сценарию раз за разом. Мне кажется, что должна быть роль белорусской оппозиции в том, чтобы приносить какую-то новую идею, а не быть реактивной. Что действительно сложно в тех условиях, в которых мы находимся, потому что это очень много давления, и мы реально застряли, мне кажется, в этом сценарии, в котором мы живем эти 30 лет. Зачем сегодня мы нужны? Затем, что все равно как бы ситуация меняется, все равно неизбежен впереди в Беларуси транзит власти, все равно должно существовать что-то альтернативное тому, что есть сегодня в Беларуси. Но, к сожалению, сегодня это совершенно не здоровая конкуренция, которой бы нам хотелось. Это действительно уже такая многолетняя борьба. И мне бы очень хотелось как раз-таки сегодня поднять тему, чтобы мы перестали идентифицироваться, вот, как бы, чтобы борьба перестала быть источником нашей идентичности, и мы смогли сформировать такое предложение белорусскому народу, чтобы у нас наконец-то появилось что предложить, и, соответственно, таким образом у нас выросла наша как бы оппозиция и субъектность. Мы пра гэта абавязкова сёння пагаворым яшчэ. Светлана, навошта беларуская апазіцыя існуе? Я уже, на самом деле, успела побывать в оппозиции оппозиции. У вас падвойны досвед тады. Да, поэтому, как бы, если говорить про оппозицию, то в первую очередь по понятиям, так скажем, да, то оппозиция – это то, что противопоставляется как бы официальной власти, у которых как бы там большинство и так далее. И в демократических странах там как раз-таки в этом плане все гораздо проще. Да? То есть там есть некое противостояние, которое, ну, есть общее понимание вообще, что такое демократия, да? И в демократических странах. У нас же идет противостояние диктатуре, имперскости, да? То есть оппозиция, белорусская оппозиция должна. Для таго, каб супрацьстаяць дыктатуры. Да, то есть мы как бы противостоим чему? Мы противостоим диктатуре, да, но не как бы находимся оппозицией внутри демократических как бы сил. И поэтому как бы и это противостояние идет достаточно долго и много. Если начинать там с 94 года фактически, да, установления диктатуры в Беларуси, да, и поэтому тут у нас уже есть и старая оппозиция, уже есть и новая оппозиция, много чего у нас Сярэдняя есть. Таксама. Ну да, и оппозиция оппозиции. Вот. Но на самом деле оппозиция всегда, когда мы говорим, это в первую очередь основной критерий, это то, что это нечто, да, что борется за власть, что стремится к власти. Для чего? Да? Для того, чтобы некая идея обустройства общества в стране, обустройства самой страны, эта идея была реализована. Да? Поэтому в основе Я на гэта любой бачу. Политической борьбы это есть борьба идей в первую очередь. Да? И если с диктатурой понятно однозначно, что это зло, насилие и так далее, и поэтому мы противостоим, предлагаем некое, так скажем, понимание добра в ответ на это, да? Но тут начинаются тонкости, да? Тонкости в понимании этого добра. Да? И как бы оказывается, что как бы все мы по-разному понимаем, как Ну, должна выглядеть это тут, будущая Беларусь, как должна это, да, и поэтому в оппозицию, по большому счету, попадает не только те, которые противостоят диктатуре просто, да, а те, которые есть, что предложить, да, предложить Добра, вот каб это так было. Видение, предложить видение будущего, а не просто как бы вечно бороться с Лукашенко. Ясна, мы пра гэта абавязкова пагаворым. Павел Усаў, навошта апазіцыя? Я б у гэтай дыскусіі падышоў бы з іншага боку. Як бы я не адносіўся да бэкграунду тых падзей 20-го году, ролі Расіі ў падзеях 20-го году, але тым не менш пасля 20-го году у нас склалася унікальная сітуацыя ў Беларусі і па-за межамі Беларусі, Калі сістэма і ўлада ў апазіцыі да народу і ў апазіцыі да самых важных грунтоўных ідэй: гэта нацыянальных інтарэсаў, нацыянальнай бяспекі і нацыянальнага суверэнітэту. То бок мы змагаемся як апазіцыя, незалежна ад рознасці нашых поглядаў, за права, не за тое, што мы хацім быць пры ўладзе, а за права быць пры ўладзе. Бо беларускаму народу пасля 20-го году, да і раней, абсалютна універсальна належыць права кіраваць краінай. І гэтага права былі беларусы пазбаўлены, ну, часткова раней, але ў 20-м годзе гэта стала відавочна. І прычым гэтае права таксама пазбаўлена, мы пазбаўлены гэтага права таксама пры дапамозе Расеі, якая зараз, на сённяшні момант, разам з Лукашэнка і выконвае гэтыя функцыі дыктатуры, імперскасці і вынішчэння беларускага суверэнітэта і гэтак далей. Таму і я лічу, што ўвогуле ў сённяшнім кантэксце гэтае слова «апазіцыя» ў дачыненні да дэмакратычнай супольнасці настолькі маргіналізавана, што яна адпавядае чамусьці дробнаму, маленькаму, не грунтоўнаму, не сур'ёзнаму. А насамрэч на сённяшні момант, калі мы просто вось гэтымі паняццямі аперуем, апазіцыя — гэта большасць на сённяшні дзень. Большасць у якая не мае магчымасці выказаць праз апазіцыю. І таму, па сутнасці, мы зараз змагаемся за наше канстытуцыйнае права, якога мы былі гвалтам пазбаўлены, быць пры ўладзе і быць гаспадарамі уласнай краіны. Таму тут не гаворка не вядзецца пра тое, патрэбна, навошта гэтая апазіцыя існуе, для каго яна існуе. Мы ёсць народ, які маем абсалютнае права быць гаспадарамі ў сваёй краіне. І мы гэтага права пазбаўлены на сённяшні дзень. І мы дзеля гэтага права і змагаемся ўжо. І свабода, і суверэнітэт, і незалежнасць — гэта ўжо вынікі таго права, якое мы зможам рэалізаваць, калі зможам рэалізаваць. Спадзяюся, зможам. Павел Павлович, ваш адказ. Вы ведаеце, мне ўзгадалася той жнівень 2020 года, калі я выйшаў на сходы купалаўскага тэатра, і да мяне падышоў Владимир Некляев, і ён вельмі голасна сказаў: «Я рад вас вітаць, спадар Павел, у апазіцыі». На што я адказаў яму: «Дзякуй за тое, што вы мяне вітаеце, але мы не апазіцыя, нас большасць». Бо калі мы паглядзім на грамадства на сённяшні дзень, у грамадстве па апошніх даступных нам сацыялагічных дадзеных 65% беларусаў хоча жыць у дэмакратычнай краіне. Гэта значыцца, без дыктатуры. Калі мы кажам пра класічную сітуацыю, як апазіцыя працуе ў дэмакратычных краінах, то яна павінна быць у парламенце. Яна не можа быць у ўрадзе, яна павінна быць у парламенце. У парламенце у нас няма апазіцыі, бо што ўлада узурпавана. Для чаго сёння апазіцыя ці, скажем, дэмакратычны рух, я мог лепш бы так выкарыстоўваў такое слово, мы фактычна змаглі стварыць, пры ўсёй павазе да ўсіх, хто на працягу гэтых 30 гадоў вядзе барацьбу з Лукашэнкам, з яго рэжымам, але за апошнія гады нам удалося інстытуцыялізаваць нашы структуры. І я лічу, што гэта вельмі добрае дасягненне. Тое, што мы маем і прэзідэнтку, маем офіс прэзідэнта, можам так назваць, мы маем аб'яднаны пераходны кабінет як выканаўчую структуру, Каардынацыйную раду, якая абіраемая структура. Так, шкада, што не так шмат людзей галасуе, але мы знаходзімся пад жудасным прэсінгам. Папросту з такімі рызыкамі ніколі не сустракаўся ніхто, як сустракаецца сёння наша беларускае грамадства. І вось сёння я хацеў бы сказаць, вельмі добрая навіна прыйшла з горада Гага, і тое, чым мы займаліся больш 2 гады, прыносіць свой плён. Пачата расследаванне справы, звязанай з дэпартацыяй і пераследам беларусаў. Ужо фактычна ёсць расследаванне, крымінальная справа. Зараз будуць заводзіцца папкі. Папки, уголовное дело, гражданин Лукашенко. А наступнае, што будзе, гэта будзе ордер на арышт. Гэта таксама наша праца, праца нашай каманды Народнага антыкрызіснага управлення, праца кабінета, гэта праца і праваабарончых арганізацый. Вось, калі ласка, вынік: мы дасягнем адказнасці. Лукашенко будзе прыцягнуты да адказнасці. Ну, мінімум, ён будзе аб'яўлены ў міжнародны вышуку. Дзякуй, Павел Павлович. Спадар Анатоль, мы перад праграмай, вы сказалі, што сядзіце ў цэнтры, бо вы цэнтрыст. Вот як цэнтрыст, скажыце, навошта існуе апазіцыя? У сэнсе такім, што я разумею, што народ у большасці не падтрымлівае рэжым, і можна сказаць, што это апазіцыя. Але калі мы кажам «апазіцыя», гаворка, канешне, ідзе перадусім пра людзей. Так людзі гэта разумеюць, так беларусы гэта разумеюць пра людзей, якія прадстаўляюць ну, нейкія структуры, да, там, которые пералічыў, сказаў, скажем, Павел Павлович. Ну, па-першае, Алексей, калі б вы хацелі паразмаўляць з апазіцыяй, то трэба было б запрасіць сюды Лукашенко, Качанаву і Рыжанкова. Таму што па вялікаму рахунку я пагаджаюся з той аргументацыяй, што на сённяшні дзень толькі выбары вызначаюць, хто ў краіне ўлада, а хто знаходзіцца ў ёй у апазіцыі. На вялікі жаль, калі мы паглядзім на нашу гісторыю, паглядзім на справаздачы БДІПШ АБСЕ, то у нас усе прэзідэнцкія кампаніі, за выключэннем 94 -го года, і ўсе парламенцкія кампаніі пасля 95 -го года, яны не прызнаны выбарамі, адпавядаючымі стандартам таго, што ёсць выбары. Таму з класічнага пункту гледжання Лукашенко якраз і з'яўляецца апазіцыяй у адносінах да свайго народа. Але разам з тым у нас такая вот сітуацыя, што вот эти класічныя паліталагічныя вызначэнні, яны не падыходзяць ніяк Не працуюць зараз. Не працуюць, таму што я быў у апазіцыі сістэмнай, калі ў нас быў сапраўдны парламент, гэта Верховны Совет 12 склікання, і фактычна да 96 -го года, да антыканстытуцыйнага пераварота, вот мы былі класічнай апазіцыяй, якая сёння ёсць у Польшы, якая ёсць у Літве. Далей ўсё пачало працаваць абсалютна інакш, і у нас ужо ўсё стала з ног на галавы ці з галавы на ногі. Все як заўгодна, але не так, як у людзей. І вось на сённяшні дзень я магу, вот на сябе гляджу і до конца не разумею, як бы да рэжыма я у апазіцыі, як частка народа, якога большасць, я як бы належу да большасцей. Ну і відаць, зыходзячы з таго, дзе знаходзяцца тыя, хто сёння ў выгнанні, ну тады можна сказаць, што я як бы не ў апазіцыі. Вельмі цікавая сітуацыя. Відаць, это яшчэ для тых, хто можа пісаць кандыдацкія дысертацыі на тэму таго, што адбываецца сёння ў Беларусі. З Дзякую, вызначэннем. спадар Артём. Увогуле ідэя дэмакратычнага руху, бо я таксама не пагажуся называць гэта на сённяшні дзень апазіцыяй, гэта проста альтэрнатыўная ідэя той дыктатуры, якая зараз знаходзіцца ў Беларусі, дзе ўлада захоплена, дзе не працуюць ніякія інстытуты. І вось гэты дэмакратычны рух выбудоўвае вось гэтыя альтэрнатыўныя інстытуты зараз, на жаль, за мяжой. Чым займаюцца гэтыя альтэрнатыўныя інстытуты? Фактычна дэманструюць, як можа ў мініятуры працаваць вось гэта дэмакратычнае грамадства, дэмакратычная дзяржава, выканаўчая структура, кабінет, прадстаўнічы інстытут, каардынацыйная рада, які абіраецца, сапраўды абіраецца. І вось калі мы паглядзім, то гэта права выбара, якое дадзена людзям, яны могуць яго выкарыстаць, могуць не выкарыстаць, але яно ёсць. І вось гэта сама ідэя дэмакратычнай альтэрнатывы, гэта ёсць сёння сутнасць беларускага дэмакратычнага руху, ну вось як вы назвалі ў сваім пытанні. Мець альтэрнатыву. Так? Мець альтэрнатыву, менавіта дэмакратычную. Вось слова «дэмакратыя», гэта ключавая тая ідэя, носьбіты гэтай ідэі, гэта весь дэмакратычны рух. Тое, што там у нас унутры ёсць розныя погляды, якая яна павінна быць, якія палітычныя партыі, далейшае развіццё краіны, гэта ўжо іншая справа. Але тое, што нас аб'ядноўвае, гэта жаданне мець права выбара і дэмакратыі ў нармальным разуменні слова ў нашай краіне, ў Беларусі. Дзякую усім за адказы. Наступнае пытанне, яно крыху вынікае з першага, з таго, што вы, ў прынцыпе, гаварылі, але вось у гэтым пытанні я сабраў шмат пытанняў ад людзей, которые дасылалі іх перад дэбатай. Перад дэбатамі нашым, перад нашай дыскусіяй. І адно з частых пытанняў да апазіцыйных палітыкаў было такое. І оно часто паўтараецца тут. А што вы зрабілі? Вот канкрэтна па пунктах. Вельмі часто канкрэтна па пунктах, да? Я пастаўлю яго крыху іначай. А вот што палітыку выгнання увогуле можа зрабіць? Але увага, я разумею, што важнае фарміраванне, падтрымка інстытутаў, створаных тут у выгнанні, распрацоўка рэформ на будучыню. Але што апазіцыя, палітык у выгнанні увогуле можа зрабіць, каб пазітыўныя вынікі адчуў беларус у Беларусі? Бо вось адзін глядач напісаў: заробкі і пенсіі ў Беларусі растуць, улада дбае. А вось на візу год-паўтара чакаць. Праз вамі падтрыманыя санкцыі, што па простым народзе б'юць. Дык што палітык у выгнанні можа зрабіць, каб гэта адчуў вот беларус, да, звычайны жыхар майго Пінска, допустим? Настасья, вы? Светлана, калі ласка. Ну, если мы смотрим сейчас на последние как бы 5 лет политики белорусских политиков за границей, то, собственно, единственное, что мы видим, это некое строительство институтов. И такое как бы создание неких прототипов демократических институтов, которые якобы потом можно было бы перенести У Беларусь. В Беларусь. Да? То есть отрабатывается вот этот как бы механизм, демократический механизм. Я даже в нем активно как бы принимаю, да? То есть формируется некая политическая среда, формируется политиком. Потому что, чтобы стать политиком, ты один не можешь стать политиком, да? Ты должен с такими же политиками, с другими, да, как-то там дискутировать. Поэтому такое поле дискуссии в этом институциональном поле созданном, да, оно как бы существует и что-то там делается. Единственное, что мне тут, естественно, абсолютно в этом политическом поле не устраивает, первое, это попытка снижения планки выхода от политики к социальным проблемам. Их действительно очень много, этих социальных проблем, мы сами их претерпеваем. Да? Но вот эта вот попытка, как бы, я бы так сказала, заиграться с народом через оказание помощи, да, приводит к тому, что мы, собственно, теряем политику, а становимся, в кавычках, собесом. Министерством социальной защиты. Ну, але вы ведаеце, людзі. Ну да, ну вот, но, и поэтому, чтобы вот это, я не буду в этом плане сейчас критиковать, в эту сторону идти, да, то есть что нужно сделать для того, чтобы политика как бы существовала, и чего нам в этом плане не хватает? Дело в том, что при строительстве институтов, да, очень часто мы забываем про цель. И главная цель у нас – это не само строительство институтов. Институты – это всего лишь средства. А это как бы постоянно в этой политической среде напоминать, как бы, куда мы идем, куда мы движемся. Если это демократическое движение, то куда мы движемся? Какие у нас цели основные? И у нас основная цель – это все-таки, да, как бы снести режим и как бы взять власть в стране, да, сохранить свою страну. То есть, значит, беларус И поэтому павінен так мы вот должны обсуждать не только институты, мы должны обсуждать, как мы движемся, стратегии, тактики, цели. Да? И меня на сегодняшний день та как бы общепринятая, в кавычках, цель не совсем устраивает, да? Потому что это цель, которая не ведет, как мне кажется, на сегодняшний день к победе там, в Беларуси, в стране. Это как бы там наказать, это не цель. Наказать – это тоже только средство. Да? Вот освободить политзаключенных, какая-то, наверное, вот на какой-то период времени это цель. Поэтому институты есть, есть ли стратегия, есть ли цели, есть ли какое-то видение, как мы движемся к этому моменту X, да, а не просто декларируем про это. Это другой вопрос. То есть можа быць такі пазітыўны вынік, што вот апазіцыя дамаглася таго, што вызвалілі палітвязняў. Вот это канкрэтны вынік для людзей, То есть, правильно? ну, оппозиция, ну, тут Ну, начинаются скажем, как бы тонкости демократичный рух. вопроса. Ну, але, груба Может быть, кажучы. вот как бы Настя Павел, больше тут секунду. ответит. Ну. Ну, давайте, па-першае, тут уже Светлана хацела акрэсліць разуменне таго, што ёсць палітыка, так, што мы павінны рабіць як палітыкі. Ну, палітыка – гэта ўсё ж такі дасягненне ўлады і магчымасць кіравання дзяржавы. На сённяшні дзень агульная апазіцыя гэтага пазбаўлена і не можа выплочваць заробкі, бо дзяржава якраз такі выражаецца ў рэалізацыі эканамічнай, сацыяльнай палітыкі, кіравання дзяржавы у тым, каб людзі жылі лепей. Ну, але можа дамагацца, чтобы з візамі, допустим, было легче. Калі, ну, гэта ўжо дзеянні, скажем, розных палітычных груп за мяжой, так. І тут другі момант, бо што мы можам рабіць у кантэксце пэўных часовых рамак? Бо, напрыклад, змагацца за ўладу і спрабаваць змяняць сітуацыю апазіцыя магла прыкладна з 2020 по 2022 год, калі ўнутры Беларусі быў вялікі запыт, вялікае рушанне, і беларусаў можна было скіраваць на дасягненне галоўнай мэты звяржэння рэжыма Лукашэнка і пабудаванне, ну, дэмакратыі ў ідэале. Пасля 22 года, уже ў 21 годзе стала ясна, што ўлада перахапіла ініцыятыву і паўплываць на сітуацыю. Фактычна змагацца ўжо за ўладу унутры Беларусі тая частка апазіцыі, якая пераехала і была вымушана пераехаць за мяжу, ўжо не можа. І па сутнасці дзейнасць апазіцыі ці агульных тых інстытутаў, асобных арганізацый на сённяшні дзень якраз такі звялася да ўзроўня саўбезу, чылі фактычнай рэалізацыі сацыяльных нейкіх патрэб і забеспячэння гарантыяў тых людзей, якія выехалі за мяжу. За мяжу, так. Большага на сённяшні дзень апазіцыя проста не ў стане зрабіць, акрамя таго, каб кансалідаваць рэсурсы, у тым ліку вайсковыя, сілавыя, палітычныя, на перспектыву, калі з'явіцца магчымасць выкарыстаць гэтыя рэсурсы дзеля таго, каб прыйсці да ўлады. А каб гэтыя рэсурсы кансалідаваць, неабходна заставацца папулярнымі як у дыаспары, то бок праводзіць такую дзейнасць, такую актыўнасць, прадстаўляць такія праграмы, тое ж самае, што сказала Светлана, стратэгіі, бачання і гэтак далей, каб гэта ўспрымалася за мяжой, каб людзі не стаміліся ад дзейнасці апазіцыі. Зараз у нас праблема такая, што дыаспара, нават дыаспара ўжо стамілася ад апазіцыі як такой. І праблема палітычных вось асяроддзяў, колаў — гэта знову аднавіць давер да гэтых апазіцыйных структур, які даволі моцна падарваны. Я ўжо не кажу пра Беларусь. Так, для Беларусі на сённяшні дзень і для беларусаў адзінае, што можна зрабіць у кантэксце вось усёй гэтай сістэмнай дзейнасці, гэта паляпшэнне сітуацыі з атрыманнем візаў, паляпшэнне сітуацыі з атрыманнем дакументаў на жыхарства, каб не было праблем такіх, як у Літве на Але гэта ўжо сённяшні дзень. Тут вы Гэта ўжо тут. І самае галоўнае, каб стаўленне да беларусаў сярод польскага грамадства, польскай дзяржавы, літоўскага грамадства, літоўскай дзяржавы было добрае. На сённяшні дзень Не каб стаўленне якраз такі грамадзянаў краіны-агрэсара, так? Соагрэсара. Дакладна. Зразумела. Павел Павлович, вам сёння акурат ёсць што сказаць, вы ўжо пачалі пра гэта гаварыць. Вернемся да пытання, вот, што канкрэтна можа рабіць беларускі дэмакратычны рух у выгнанні дзеля таго, каб гэта адчуў рэальна беларус у Беларусі. Вы затронули вопрос визы, но здесь закладывается сразу же первое противоречие. Давайте подумаем, что для нас на сегодняшний день будет важнее: чтобы люди могли получать визы и ездить в Европейский Союз, а тот миллион человек, который был депортирован с территории Беларуси из-за атмосферы страха и террора, вынужден покинул территорию страны, не могут вернуться в Беларусь. Поэтому здесь вопрос виз, он принципиально важный, но его нельзя рассматривать в отдельном контексте. Опять же, кто виновен в создании этой визовой проблемы? Виновен в этом режим. Прежде всего, он выдворил Ну, большое беларус скажа, количество так вот режим и консулов. Карайце, да? А чаму вы нас караеце? Подождите, так визы выдаем не мы. Визы выдают иностранные государства, дипломатические миссии, консульские учреждения. Если в 2021 году более 27 польских дипломатов было выдворено из страны, если сегодня в Минске есть только один консул, поверьте мне, Тэхнічна как няма политик, я на прошлой неделе был у директора консульского департамента МИДа Польши и разговаривал по ситуации, связанной с визами. Но они прямо говорят: у нас один консул. Только один. Следующее. Вопрос безопасности. Кто смотрит более глобально контекст, что творится, например, на территории даже Европейского Союза, сколько актов саботажа, диверсий, военная разведка, попытки убийства, нападения. Эти страны в данном случае берут в качестве приоритета обеспечение своей безопасности своих людей. И вот мы в этом противоречии находимся. То есть мы лоббируем улучшение визовой политики, но мы не будем результативны до тех пор, пока там будет этот режим и будет сохранять эту политику. Как заставить режим отказаться от этого? Один из инструментов — санкций, потому что я прекрасно помню дискуссию закрытую, один из послов западноевропейских стран говорит: «Господин посол Латушко, как вам помочь?» Я говорю: «Купите F-16». В зале все так засмеялись. Я говорю: «Ну хорошо, купите F-35», но, потому что один F-35 стоит 150 миллионов долларов. Ну, серьезно, вы же нам его никогда не купите. Так эти 150 миллионов дайте на СМИ, на то, чтобы политики, политологи, блогеры как можно широко и глубоко заходили в Беларусь. И вот эта оппозиция может делать. Мы присутствуем на информационном поле, и поэтому вера в демократические изменения сохраняется. И конкретно теперь вопрос ответственности. Да, сегодня очень важное Решение — это чем мы занимались на протяжении более 2 лет. Мы смогли фактически обосновать, собрать доказательства и выработать правовую стратегию с Министерством юстиции Литвы о том, что внутри страны создана атмосфера страха и террора, которая вынудила сотни тысяч белорусов покинуть территорию страны. И режим на этом не остановился. Он начал преследовать нас. Вот говорят, совбез. Ну да, мы должны выполнять эту функцию, потому что если государство в лице режима Лукашенко отказалось выполнять государственные услуги, консульские услуги, я работал консулом, что, мы будем закрывать на это глаза? Нет, мы будем стараться решать с этими правительствами этот вопрос. Так вот, преследование, сейчас фактически уже начато расследование уголовного дела по факту совершения преступлений против человечности. Следующим этапом это будет возбуждение конкретных дел на конкретных лиц. Я могу озвучить две фамилии, которые, я убежден, в отношении их будут возбуждены уголовные дела. И уже сегодня я говорю это стопроцентной уверенностью. Это гражданин Лукашенко и гражданин Карпенков. Если прокурор найдет дополнительное обоснование аргументации в отношении других высокопоставленных лиц, значит, будут возбуждаться дела. А следующим этапом будет ордер на арест. И это тоже мы делали. Мы делали вместе с правительством Литвы. Это и наши великая правозащитники, да, это огромнейшая работа. Вот, пожалуйста, результат. Дзякую, спадар Павел, спадар Анатоль. Ну, я ўсё ж такі думаю пра пінчукоў, якіх вы, Алексей, узгадалі. Таксама пра жыхароў Смаргоні, Ашмянаў, Менска. Ведаеце, 95% грамадзянаў Беларусі хочуць жыць у суверэннай незалежнай краіне. Это значит, і вашы пінчукі. 100%. У нас нават больш, І мае я думаю. ашмянцы. І вось тут якраз патэнцыял дэмакратычных сілаў ёсць. Ёсць пэўны досвед, ёсць пэўныя кампетэнцыі, ёсць напрацаваныя сувязі. І мы гэта можам выкарыстоўваць, рабіць усё, каб Беларусь не стала часткай Расійскай Федэрацыі. Это і пытанне для медыяў адказнасці, і для палітыкаў, і для праваабаронцаў, для ўсіх нас. І гэта рэалістычная задача. Магчыма, не кожны яе адчувае на ўзроўні там кухні, калі вечарам будзе сядзець, але, зыходзячы з таго, што 95% хочуць жыць у незалежнай Беларусі, гэта рэалістычная задача. Другая. Пра заробкі і ўсё астатняе. Я думаю, што беларусаў хвалюе пытанне на альтэрнатывы. І гэта важна. Вельмі важна, каб калі людзі зноў сабраліся на кухні, яны говорят: «Ну, акрамя Лукашэнкі няма нікога». Это дрэнны Это сцэнар. старая байка. Альбо калі яны кажуць: «Ну а куды дзецца, там наша прадукцыя ідзе толькі ў Расіі». Гэта зноў жа азначае, што мы тут не дапрацоўваем. Мы мусім даць людзям альтэрнатыву. Сёння людзі кажуць: «Мы і самі ведаем, што дыктатура дрэнна. Мы самі ведаем, што шмат праблемаў. Што прапановваеце вы?» І таму адказ тут, у нас мала часу, заходзім на сайт Прастора інфа, і там ёсць тое, што мы называем пазітыўная альтэрнатыва, візія Беларусі, за якую рэальна людзі гатовы будуць, як мінімум, прагаласаваць, а магчыма, і будуць гатовы на нейкія больш рашучыя дзеянні. Без альтэрнатывы, калі мы не даём альтэрнатыву візіі, рэформы, мы нічога не дасягнем. Мы можам гаварыць, што у нас сёння ВВП на душу насельніцтва 8 там тысяч з нечым, а у суседняй Літве, дзе мы пачыналі аднолькавай стартавай умовы, 27 тысяч. Ці можа гэта быць матывацыяй для жыхара там Пінска ці Ашмянаў? Я думаю, што так. І гэта наш шлях, і гэта ў нас ёсць, і гэта мы можам рабіць. Дзякуй. Спадар Арцём, Каардынацыйная рада. Што робіць такое, што вот беларусу ў Пінску і на радзіме спадара Анатоля паглядзіце, скажам: «Клас, это для нас»? Я магу сказаць вось две канкрэтныя рэчы, якія дапамаглі беларусам, якія былі ўнутры Беларусі, выехаць і астацца ў бяспецы. За вось гэтую кадэнцыю як мінімум 120 гуманітарных візаў, дзякуючы працы адной з камісій Каардынацыйнай рады, былі хутка выдадзены беларусам, каб яны маглі выехаць і быць у бяспецы. Вось гэта даволі практычная рэч для тых людзей, якія часам можа разумець, што яны знаходзяцца ў бяспецы, каб яны маглі выехаць, каб гэта было хутка, каб гэта было зроблена, і палітыкі, якія знаходзяцца за мяжой, фактычна гэта забяспечылі. Што тычыцца глобальных рэчаў, звязаных там з заробкамі, пенсіямі і гэтак далей, зразумела, што у выгнанні немагчыма выплочваць нейкія грошы, там нейкія праграмы дзяржаўныя праводзіць, гэта нерэальна, немагчыма, але вельмі важна ставіць мэту вярнуцца ў Беларусь, каб Рэпрэсіі спыніліся, людзі былі вызвалены, і грамадска-палітычнае жыццё было больш адкрытым і спакойным. Наколькі мы можам гэта сёння забяспечыць? Толькі праз інфармацыйны, палітычны, міжнародны ціск на рэжым Александра Лукашэнкі. Калі ён захоча гэта змяніць, гэтую сітуацыю, калі грамадства захоча больш спакойнага і нармальнага жыццё, яно таксама будзе нейкім чынам ціснуць на гэта, нават яго паплечнікі, яго староннікі. Таму калі мы кажам пра тое, што трэба, што мы можам зараз зрабіць простым беларусам: рабіць сваю працу так, каб мага хутчэй гэтыя рэпрэсіі спыніліся і палітыка была зменена. Зараз, зразумела, не знесці рэжым, вось як было сказано сёння, гэта немагчыма, але, напрыклад, прапанаваць нейкі нацыянальны дыялог, круглы стол, каб сітуацыя ў Беларусі палепшылась, каб уступіць у гэтую камунікацыю, каб людзям там было лепш, прапанаваць нейкі інструмент. Вось гэта тое, што могуць рабіць палітыкі за мяжой. Дзякую вам за гэты раунд. Так, калі ласка, так, да, калі ласка. То, что наконец-то зацепиться с этого угла. Значит, во-первых, я бы все-таки сказала, что мы оппозиционное движение в изгнании, что не совсем делает нас оппозицией. Конечно. И если посмотреть на примеры оппозиционных движений в изгнании, в общем, это не очень вдохновительная картина, чтобы они прям возвращались и управляли страной. Если я говорю про как бы вот эти наши все институты. Сикорский. Здаралася, здаралася. Сикорский, Радослав Сикорский был в изгнании в Британии, стал министром обороны, Вице-премьер. Дважды министром иностранных дел и вице-премьер. Ну, Я калі, продолжу. Калі не будем брать Сикорского. Да, в общем-то, нам для того, чтобы с нами разговаривали, вот когда заходит речь про диалог, я, в общем, со всем этим согласна. Я про это очень часто говорю, что нам нужно заниматься ну, как бы улучшением условий в стране, снижением репрессий, освобождением людей, потому что я вообще не очень верю, что за границей у нас как бы много шансов на управление ситуацией внутри страны. Сначала надо как-то попасть обратно, чтобы влиять на ситуацию снова. Но пока мы здесь, в общем, хорошие примеры каких-то лидеров, которые возвращались в свою страну и что-то меняли, они всегда были о том, что в этом лидере было какое-то идеологическое содержание. Он привозил какое-то действительно настоящее новое видение, которое заключалось не только в том, было плохо, станет хорошо, была автократия, станет демократия. Вот вы все должны любить демократию. Я не думаю, что у нас в Беларуси до сих пор нет демократии, и мы не в Евросоюзе, потому что белорусам недостаточно объяснили, что хорошего в демократии, и почему же было бы здорово жить в Евросоюзе. Белорусы прекрасно это понимают, что было бы здорово, было бы очень замечательно. Но у нас есть объективная проблема с Востока. Как бы мы не можем не замечать этого слона в комнате. Что будет происходить? Каким образом вот мы так со всеми договоримся, что Россия такая: «А, ну ладно, идите в Евросоюз», а Евросоюз такой: «Конечно, мы вас очень давно ждали, пожалуйста, заходите». Поэтому должна быть какая-то реалистичная история ну, вот этого трансфера из той ситуации, в которой мы есть сейчас, достаточно с низким уровнем субъектности, причем у обеих сторон. Когда мы говорим о диалоге, мы-то там чего будем делать в этом диалоге? То есть мы что можем предложить? У нас есть страны Запада, с которыми понятно, зачем Лукашенко разговаривать, уж они бы имеют leverage. Но со стран Запада есть другая проблема. Им не очень понятно, зачем разговаривать с Лукашенко, потому что он тоже не субъект, он зависен от Кремля. Соответственно, мы в тупиковой пока что достаточно ситуации, где ни у нас нет достаточно какой позиции субъектности, чтобы с нами вообще зачем-то нужно было разговаривать, ни у Лукашенко недостаточно субъектности, чтобы Западу было с ним нужно разговаривать. Пока, правда, что называется, perfect storm, это страшный везучий диктатор. Сейчас ситуация в мире геополитическая так складывается, что, возможно, появляется определенный смысл с ним разговаривать. Так вот, вопрос к нам, как к оппозиции: мы зачем вообще в этом процессе? Мы что можем предложить? Потому что если мы наше предложение — это институты, которые мы отрепетировали за эти 5 лет, это плохое предложение. Ну, там, как бы, вот тем, с кем мы будем разговаривать, не очень надо. А если что-то еще действительно настолько ценно, что им бы пришлось вот принять нас в этот процесс? И вот над этим, я думаю, мы должны, собственно, и То есть, работать. быть такой месседж, что вот мы прапануем конкретно гэта. Ну, то есть, слушайте, мы провели 5 лет в exile, что, конечно, не был как-то опыт, который мы не выбирали, да, все, что мы узнали про exile, мы узнали против своей воли, но это все-таки 5 лет, действительно, как правильно было сказано, контактов, это 5 лет, где можно было вообще насмотреться. Ну, то есть мы, как страна, пропустили 5 лет в технологической гонке. Это вечность в мире технологий. На самом деле сейчас проблема не только выйти из изоляции, это полбеды, вторые полбеды — воспользоваться этим выходом из изоляции, смочь с этим что-то сделать. Мы 5 лет пропустили, Ну, это это очень правда. много. Это, конечно, іншая тэма, потому что это может быть так. Я часто привожу такі прыклад, что Албания, которая была одной из найбольш страшных краін с найбольш страшным рэжымам, правда, у сацыялістычным панаванні, так шмат гадоў пасля таго, як ужо ў Албаніі. Была дэмакратыя, было нормально, ніхто пра это, краіна была чорнай дзіркай, ніхто пра Албанію не ўспамінаў ніколі. Только вось недавно, гадоў 10 таму, можна, нават меней, пачалі людзі нават ездзіць туды турыстычна. О, так Албания нормальная краіна. Но я чуть-чуть закончу, вот осталось совсем немного, что так сложилось, возможно, везениями исторически, что сейчас вот такое странное время, так сложилась мировая ситуация, что у Беларуси действительно есть возможность, возможно, впервые за свою 30-летнюю историю приобрести нормальную взрослую субъектность, где одна страна не бегает за субъектностью в Кремль, вторая страна не бегает за субъектностью на Запад. Мы действительно можем выбраться из этого вечного узла, но именно потому, что сегодня нужны идеи, как воспользоваться вообще вот этим вот мировым, что называется, perfect storm. Потому что у нас одновременно технологическая гонка, гонка вооружений и, соответственно, в принципе, передел мира. И вот в этой ситуации мы можем встроить, наконец-то, Беларусь таким образом, что она будет нужна вообще всем на сегодня конкурирующим игрокам. И вот тот факт, что мы годами постоянно пытались выбрать свою идентичность, мы вот прозападные или мы пророссийские, давайте вот откажемся от этого прошлого или от этого прошлого, вот это вот неправильное наше прошлое и вот это вот неправильное наше прошлое. Мы и то, и другое. И, наконец-то, вот эта вот наша флюидная идентичность, когда мы все время были на пересечении, как перекресток, понадобится, потому что мы сможем быть вот в этом мире, где очень много появилось разных игроков, многополярных, сможем стать вот этим вот узлом реальности, где все сходится. Ну, калі мы, спадзяюся, станем такім узлом, у сэнсе, што і, як вы кажаце, пра заходнія, пра ўсходнія змогуць дамовіцца. Спадзяюся, так будзе. Шаноўныя госці, цяпер невялікі эксперымент. Я прашу кожнага, кожную, хто з левага боку, задаць одно пажаданне. Конечно, одно любое пытанне любому з прысутных з правага боку. Спадзяюся, што не ўсе будуць задаваць пытанні адной асобе, допустим, спадару Анатолю ці спадару Паўлу ці спадару Артёму. Так што маеце пытанне, калі ласка, адказвайце. Это такі бліц. Кто-нибудь мае жаданне? А можно вопрос всем, ну, чтобы по очереди все ответили? Только тады по 15 секунд. Да. То есть левая сторона правой стороне, правая сторона левой. Не, Спочатку вообще всем, левая сторона, всем, правая. всем. Для меня, А у меня почему нет, сразу с нас? А потым будзе, У меня потому нет что, этого Потому что Чтобы поставить вопрос. Мы уже опять это. Такие правила. А потым правы бок будзе ставіць вопрос. Мы просто по привычке опять делимся одни против других. Это так уже надоело. Наадварот, это ж диалог. Вот, В общем, я бы хотела спросить всех гостей, дорогие гости, расскажите, пожалуйста, что для вас Беларусь, за что вы ее любите больше всего? О, тады по 15 секунд. Я за Полесье. Так. Вы, кстати, тоже отвечаете на это вопрос. Так я же тут отказал. За Полесье. За Полесье. Что для вас Полесье? Расскажите. Полесье — гэта моя мова, якая рэальна, на якой я размаўляў да сёмага году жыцця. Гэта дзедаўская хата, гэта цяпло, гэта тое, што мяне зрабіла тым чалавекам, якім я зараз ёсць. Я просто без гэтага быў бы нікім. Гэта моя земля, мои продкі, якія пахаваныя там, гэта тая моя маёмасць, якая ёсць, гэта Якую тое, яшчэ не забралі. Ну, якая, да, якой, дарэчы, ўжо няма. Маёй таксама. Да, і гэта тое, чым я ганаруся, то бок тыя людзі, якія там ёсць. Вось за што я люблю Беларусь, гэта людзі і зямля. О. Круто. Ну, я б сказаў, што для мяне Беларусь гэта палатно, якое і сёння можна размясціць дзе-небудзь у Лувры, таму што ёсць і гісторыя, для мяне яна еўрапейская, але яшчэ адна адметнасць, што гэта незавершанае палатно. І што у пакаленні, якое ёсць зараз, ёсць шанец дапісаць гэтае палатно, якое мае ўжо прэтэнзію на тое, каб быць у Лувры. І таму я рады, што за тых, хто пісаў гэтае палатно, і бачу шанец для ўсіх нас, што мы можам гэта зрабіць. То есть праз некаторы час прыязджаем у Лувр, А так, Мона а там, Ліза. а потом под шклом, як Мона Ліза, каб не, там, Не кідалі. не дакрануліся там лукашысты ці пуціністы, якія яшчэ астануцца, вот такое палатно. Але гэта сапраўды наша гісторыя і наша будучыня. Можно я попроще? Так. Беларусь для меня — это мой дом, который сейчас арестован. Беларусь для меня — это мои друзья и коллеги, которые продолжают там находиться, которые продолжают учить детей, студентов. Это мои люди, да, к которым я хочу вернуться, с которыми я хочу дальше вместе работать, вместе жить. И хочу там умереть. Вот это то место, где я хочу завершить свой жизненный путь. Да, любя, смотря на великолепную природу, на все то окружение, которое там есть. Да? То есть и это такая вот простая как бы любовь, любовь к своей стране. Дзякую. Ну, пра завяршэнне шляху яшчэ ранавата думаць. У нас яшчэ два Паўлы. Ну, калі можна, для мяне гэта і Купала, і Колас, і Караткевіч, і Багдановіч, і Быкаў. Для мяне гэта велічныя замкі і палацы, якіх яшчэ, можа, не ўсе аднавілі, а варта было аднавіць і Нясвіжскі палац, і Мірскі замак, і Лідскі, і гэтак далей. Гэта, можа, яблыня каля бацькоўскай хаты у маленькай вёсцы у Смалявіцкім раёне, дзе юнаком, маленькім хлопчыкам чытаў пад гэтай яблыняй кнігі і еў белы наліў. Но гэта сапраўды неба, велічнае неба велічнай Беларусі, светлае, дзе вельмі прыгожа заўсёды наглядаць і на закат, і на ўвасход. Усё такое рамантычнае пытанне. Да. Але заўважце, На што на гэта сказаць? Я агульна я не люблю такіх пытанняў, бо, шчыра кажу, бо вельмі цяжка насамрэч у таком маленькім адказе змясціць Ну так, от усё, политики што перейти к простым вещам. Так, ну, напрыклад, гэта тое ж самае, што спытаць, што для цябе твоя мама, так, ці твой бацька, ці твой сын, ці твоя дачка. Гэта ўсё, гэта твой свет, без якога ты не можаш жыць просто, нават жыцця не ўяўляеш. Штосьці здарыцца з тваімі роднымі, ты просто ўсё, ты знікаеш, цябе няма. І мы, па сутнасці, без сваёй краіны, без Беларусі, мы зніклі, нас няма, бо толькі ў сваёй краіне мы можам рэалізавацца, мы можам нешта будаваць. Так, глобальны свет там, тэхналогіі, але толькі ў сваёй краіне мы можам рэалізавацца. Толькі ў сваёй краіне мы можам выхоўваць наступнае пакаленне, мы можам пісаць сваю гісторыю, мы можам тварыць, мы можам быць творцамі. У чужой краіне мы гэтымі творцамі ніколі не будзем. Цяжкавата. Вось што такое Беларусь: там, дзе мы можам жыць, рэальна жыць, тварыць, існаваць, марыць, і это, ну, просто сусвет. Дзякую вам усім за адказы. Анастасія, запытанне тут. Тут просто пасля гэтага пытання нейкія іншыя пытанні Так, зараз справа ў тым, я казаў можна пра скончыць культуру палітычнай дыскусіі, што ў нас яна можа быць вот знікаць. А яшчэ мне адзін калега параіў, кажа: «Слухай, ты лепей, можа, ты элемент выкінь, бо як пачнуць сварыцца паміж сабой, лепш на твои пытанні няхай адказваюць госці». А тут, оказывается, вось яна, культура, якая у нас. Не, ну я объясню, почему я спросила. Это же не просто романтическое как бы отступление. На самом деле, во-первых, просто интересно понять, с кем я разговариваю, Ну. почему мы все еще здесь. У меня Да? тоже есть Добра. вопрос. Добра, дзякую. У меня вопрос тоже есть. То есть Так, калі ласка. Так, а вынік гэтага пытання, ты зразумела вось пасля таго, як задала гэта Не, ну пытанне? пазнаёміліся просто. Говори так, Давайте, мы есть. давайте, калі ласка, бо у нас еще Главный пытанне. вынік. Светлана, пытайцеся. У меня такой как бы вопрос. То есть то, как я вижу сейчас идет развитие оппозиционных сил, демократических сил за пределами страны, то это скорее такая линия адаптации к реальным условиям, которые есть. Адаптации. Но меня больше волнует другая ориентация, да, если можно так сказать, ориентация, да, смена ориентации на вяртанне. Поэтому у меня такой вопрос. Есть ли у вас какие-либо планы, понимание, как мы можем вернуться вот в ту любимую Беларусь и реализовать себя там? Да? То есть есть ли у вас как план, нет, что будет после момента X, который может и не наступить, да? А как бы, а как двигаться к этому моменту X? Как нам отсюда вернуться туда? Это да госці канкрэтнае пытанне ці зноў да ўсіх? Конкретное пытанне. Але да Есть каго? ли у вас план по вяртанню? Але да каго? Всем. Ух ты. Ну, Ну, будем давайте я сидеть тут до пашу, 7. калі ласка. Конечно, ёсць. У нас была спачатку стратэгія, па якой мы ішлі і ідзем далей. Гэта назапашванне максімальна інструментарія санкцый, лабавання гэтых інструментаў. І калі кажуць, што апазіцыя ці дэмакратычны рух, так, можа, лепш казаць, да гэта не мела дачынення, то это полностью хлусня: мела, і шмат арганізацый на гэта працавала, і НАУ, і Белпол, і бюро, і хто там, БРЦ і гэтак далей, да? Офіс Ціхановскай, кабінет, все працавалі на тое, каб назапасіць гэты інструмент санкцый, бо з свайго дыпламатычнага досведу я ведаю, наколькі Лукашэнку будзе важна знесці гэтыя санкцыі. І зараз Наша стратэгія заключаецца ў двух кірунках. Першае, не перашкаджаць амерыканцам, няхай яны дабіваюцца таго важнейшага выніку, які мы хочам дасягнуць: вызваліць усіх людзей і спыніць рэпрэсіі. Другі накірунак — Еўрапейскаму Саюзу. У Еўрапейскага Саюза на сённяшні дзень ёсць залатая санкцыйная акцыя. Гэта самыя моцныя санкцыі менавіта ў распараджэнні Брюсселя. І мы прапаноўваем Брюсселю з улікам таго, што хадакі Лукашэнкі ўжо пачалі грукацца ў дзверы Берліна, Парыжа, Варшавы, даваць яму адназначны адказ. Калі ты хочаш мець нейкую дамоўленасць з Еўрапейскім Саюзам, спачатку пачні размаўляць з грамадствам. На Кая Калас мяне спытала ў мінулую пятніцу: «Вы мелі досвед такіх перамоваў, калі ён не пойдзе на гэта, значыцца, больш санкцый». Ён не ідыёт, ён ведае чырвоную рысу. Ён не хоча згубіць поўнасцю ўладу. Таму гэта яго прымусіць да таго, каб пачаліся размовы. Можа, не сёння, можа, не заўтра. Круглы стол. Та канцэпцыя, якая была распрацавана Арцёмам Бруханом і падтрымана аб'яднаным пераходным кабінетам. Але Вось круглы стол магчымасць. з прадстаўнікамі Тры бакі ў гэтым могуць патэнцыйна прымаць удзел. Гэта дэмакратычны рух, як прадстаўнікі грамадства. Беларускі народ заваяваў сваёй крывёю, смерцямі, прайшоўшы праз гвалт, суб'ектнасць. І ў нас ёсць гэтыя суб'екты, якія могуць прадстаўляць беларускі народ. Другое — гэта прадстаўнікі рэжыма. Трэцяе — гэта Еўрапейскі Саюз як медыятар, які можа выкарыстоўваць менавіта гэты ціск залатой санкцыйнай пасярэднік. акцыі. Я могу поспорить. Калі ласка, ну, у нас Коротко можа, только, можа, коротко вы адкажаце, давайте, які у потому вас что у план нас ёсць. так, Бо мы расказваем пра свае планы. Анатоль, бо адказвай зараз, прынамсі, я так хацеў, каб правы бок адказваў на пытанне левага боку. А потым памяняемся. Да, во-первых, Ну, я не шматстаночнік, стаханавец, і я за тое, каб у нас была нейкая зона адказнасці і спецыялізацыі. Таму я прапаную такую спецыялізацыю. Ёсць людзі, якія лепш разумеюць, як вярнуцца ў Беларусь, а я прапаную, з чым вярнуцца ў Беларусь. Вось пазітыўная альтэрнатыва для новай Беларусі, канстытуцыйная рэформа, праекты законаў. Я абсалютна перакананы, што гэта будзе патрэбна тым, хто вяртаецца, незалежна, калі яны будуць вяртацца. Бо калі вы хочаце будаваць дом, чарцёж у вас павінен быць сёння, а не тады, калі вы прыйшлі на будаўнічую пляцоўку і там ужо стаяць будаўнікі. Таму падзелімся. Той бок хай адказвае, як вярнуцца, можа, вот з спадаром Паўлам, а я буду прапаноўваць сваімі калегамі, з чым вярнуцца. А я буду прапаноўваць Як і з чым? Нет, я буду прапаноўваць, які суб'ект, прадстаўнічы суб'ект можа сядзець за тым круглым сталом, які патэнцыйна можа адбыцца. Бо калі Настасья казала пра тое, што, ну, глядзіце, а што мы можам прапанаваць таму боку? Калі той бок хоча нейкай стабільнасці ў дзяржаве, дзе ім не патрэбна будзе рабіць столькі рэпрэсіяў, выбудаваць адносіны з заходнім бокам, дыстанцавацца ад Расіі, развіваць эканоміку, атрымліваць інвестыцыі не толькі з Расійскай Федэрацыі там і Кітаю, ім патрэбна будзе базавацца на нейкіх іншых рэчах, акрамя гэтых масавых рэпрэсіяў. Абсолютно. Ім патрэбна частка грамадства. Вось той бок, і той дэмакратычны рух з тымі людзьмі, якія з'ехалі, з тымі, якія засталіся, але якія вераць у дэмакратычныя змены і хочуць зменаў, вось гэта тая апора, гэта тое, на што таксама дзяржава павінна будзе апірацца. Калі выкінуць з гэтага прыкладу вось проста частку беларускага грамадства прадэмакратычнага, вось мы будзем назіраць далей то, што назіраецца далей. Рэпрэсіі, стагнацыя, падзенне і гэтак далей. Вось калі беларуская дзяржава, сядуць беларусы прадэмакратычных поглядаў, беларусы, якія хочуць проста павысіць заробкі і пенсіі, і беларусы, якія падтрымліваюць Лукашэнку, можа, там лічаць, што моцная рука гэта лепш за нейкія там партыі, парламенты, сядуць, дамовяцца на падставе таго пытання, якое сёння задала Настасья, на падставе таго, што мы ўсе любім Беларусь. Мы яе ўсе любім, і тыя, і тыя, і тыя. Мы хочам, каб яна была нармальнай Крапенков любіць краінай. Беларусь? Крапенков не любіць. Вось я больш чым упэўнены, А што не. А ён, магчыма, А так, але не Вальфович? ўпэўнены. Не, Але я не ну, это ўпэўнены. Я не люди, могу за выполняющие іх приказ. казаць. Как-то по-своему любят. Про это надо хотя бы спросить. Да, я за іх не магу зараз адказваць. Калі будзе вось гэты дыялог, гэта будзе Я размова, нават можа, не мы могу сказаць, даведаемся, а можа, і не даведаемся. Сумневаюсь, что мы Я не будем говорить об перабіваў, прабачце. Вось, і я просто хочу закончыць думку, што ёсць, можа, ёсць некая частка грамадства, якая не любіць, і яна паедзе ў Расію, калі яна зразумее, што, ну, вось Беларусь будзе вось такой сапраўды незалежнай дзяржавай, дзе там такі зусім прарасійскія настроі будуць непрымальныя. Таму я думаю, вось гэта той падмурак, які ёсць, і вось наша тая суб'ектнасць, яна таксама існуе. Ну, давайте яе ўзмацняць, давайте прапановаць таму боку вось менавіта гэта. І вельмі добра, што кожны займаецца чымсьці сваім. Мы сапраўды можам сабраць шмат усяго і прынесці. Калі там кажуць, нам гэта не патрэбна, яны хлусяць, яны просто хлусяць і не кажуць нам неправду. Маленькая рэпліка, калі Так, можна, я дадам. коротко, калі Даслоўна ласка. 15 секунд. Дзеля таго, каб не справакаваць Расійскую Федэрацыю на ўвядзенне войскаў на тэрыторыю Беларусі, што падпісана ў пагадненні аб гарантыях бяспецы 6 снежня 2024 года, Путін і Лукашенко падпісалі, там есть артыкул 5, які дае права рускім увайсці на тэрыторыю Беларусі. Нам трэба, на жаль, я гэта прызнаю, дамаўляцца на падставе дзеючай канстытуцыі, нягледзячы на тое, што мы за яе не галасавалі. Шаноўныя гледачы, я спадзяюся, вы яшчэ з намі. Дыскусія нарэшце становіцца гарачай. І я прашу вас засылаць пытанні канкрэтнаму удзельніку, лепей канкрэтнаму удзельніку дыскусіі. Вельмі спадзяюся, што ў нас застанецца час іх задаць. Спасылкі ўсе пад трансляцыяй. Наступнае пытанне. Распаўсюджанае меркаванне, якое аб'яднаю ў одну цытату. «Беларуская апазіцыя раз'яднаная праз амбіцыі, хто галоўны, змаганне за рэсурсы. Няхай аб'яднаюцца нарэшце, няхай будзе зразумелы падзел роляў. ОСЦ, НАУ, Каардынацыйная рада. Хто чым займаецца, хто перад кім адказвае». Цяпер ад сябе. А што тады з тымі, хто ў гэтай структуры не ўваходзіць? І што ўвогуле абазначае вот это вот пастаянны такі лозунг аб'яднання апазіцыі? Што это абазначае? Апазіцыя павінна адзін партал зрабіць на ўсіх, ці паўсюль разам ездзіць, ці гаварыць адным голасам? Што абазначае вот это вот аб'яднанне апазіцыі, пра которое все кажуць? Як яна? Калі ласка. Меня так не раздражает эта тема. Так, калі ласка. Значит, есть у нас у всех приятное романтическое воспоминание о 2020 году, где работала мобилизационная логика, мобилизационная вообще как бы структура, вот эта вот наша уз'яднанне, она может существовать дольше, там, ну, максимум полугода. Вот то, что с нами происходило, это была мобилизация общества. Мобилизация общества не может длиться 6 лет. Объединиться друг с другом оппозиции на время электоральной кампании и объединиться друг с другом оппозиции на время 6 лет изгнания, извините, пожалуйста, не одно и то же, и этого не должно происходить. Это не натурально, это неестественно, это даже не нужно изображать. Есть люди, у которых разные взгляды, мы строим демократию, вот это вот держать строй, все должны говорить одно и то же, это какая-то просто ерунда. Зачем делать это? Мне это еще к тому же, знаете, ну, было столько лет вот этих вот Можа, попыток. пра нейкі месседж Так а что? агульны. Месседж у нас понятный. Мы хотим развития страны, мы хотим ее субъектности, мы хотим, чтобы мы, все, кто хочет жить в Беларуси, дома. Дальше уже какими способами, через там, какие инструменты у нас могут быть разногласия, но я не думаю, что даже среди, в принципе, уже на сегодняшний день, даже внутри Беларуси, в общем, есть какие-то люди, которые против того, что я сейчас озвучила. Но есть такая просто у нас вот эта, знаете, привычка, значит, показывать перед взрослыми, что дети не ссорятся. Вот у нас любят всякие западные партнеры собрать оппозицию, и чтобы вот мы сидели все так вот рядом друг с другом улыбались, типа, у нас все очень хорошо, мы вообще не имеем никаких. Зачем это делать? Но есть очевидно, что у нас есть разногласия. Их нужно озвучивать. Это нормальная, здоровая вообще, ну, принцип общества. Ну, в принципе, тут и собрались, как их В общем-то, чем мы здесь. Я рада, что, ну, это просто безумие заключается в том, что мы демократическое как это, движение, в котором собрались поспорить впервые за 6 лет. Это кажется мне немножко странным. Вот, поэтому, мне кажется, вот это искусственное изображение полного единства у нас уже есть, оно сидит в Беларуси, называется режим Лукашенко. Там вот изображают Значит, единство. Нам не надо, не надо нам этого Светлана, делать. Вы что скажете? Что значит вот это объединение? Оно Смотрите, просто каждый раз, когда говорят про объединение, единение какое-то, да, то как бы Под нашими сначала лозунгами. Очень простые, да, очень простые сначала гипотезы выставляются, да, ну, то есть и думают под этим, что под единением, что, ну, например, я должна признать Тихановскую. И если мы все признаем Тихановскую, то это и будет единение. Есть такая версия. Давайте. Давайте не будем спорить с этим, да? Фундаментальная версия. Да, фундаментальная версия. Объединение нужно в первую очередь для того, чтобы в целях и в некой идее. Повинна быть одна мета. Объединение под личность, под лидера. И поэтому там долго идет, например, дискурс, там, кто лидер, и давайте мы под нее или не под нее, или под него, да, вот как бы. Вот я вообще в этих дискуссиях, честно сказать, вообще не участвую, действительно, да. Меня волнует, у нас есть цель вернуться в страну, сделать страну демократичной и так далее, да. И поэтому мы объединены, своей страной по факту, да, своим гражданством мы объединены уже, да, мы объединены, но в ситуации здесь и сейчас, да, нам надо объединиться вот в этой цели и в понимании, как мы к ней идем вместе. И если у нас есть какое-то общее видение, как идти вместе, да, при этом каждый может специализироваться на своем, и оно как бы вот, да, поэтому единение в первую очередь вот в целях. Ну а дальше как бы структурно можно. Действительно, почему, например, Координационный совет можно считать как бы тем органом по факту тоже, который может способствовать этому объединению к этой цели. Да? Если это представительный орган, то какие-то там большие группы белорусов могут туда свое как бы видение и свое видение того, как возвращаться на эту площадку, как бы выставлять и дальше согласовывать эти позиции, сохраняя при этом разницу, да, свои различия. Поэтому объединение — это фактически то, как мы разные свои видения можем согласовать к достижению этой цели. Ясно, дзякую. Ну, не все, пэўна, у нас прыхільнікі таго, каб прадстаўляць сваё бачанне ў Каардынацыйнай радзе. От Павел Усаў. Якое пытанне? Пытанне, што такое аб'яднанне, ці это ўвогуле патрэбна беларускай апазіцыі, дэмакратычных рухаў? У крытычнай сітуацыі, безумоўна, патрэбна, і гэта аб'яднанне было, як Наста ўжо сказала, 20-ы год. Ён паказаў, што рознапланавыя палітычныя групы ў крытычнай сітуацыі у стане аб'яднацца і ісці адной калоннай. Што адбылося потым, то гэта ўжо пытанне для аналізу, там, што там сталася з Ціханоўскай, што сталася вакол з Ціханоўскай, але потым мы мелі дачыненне з сістэмнымі памылкамі, з тым, што фундаментальныя, важныя сістэмныя рашэнні прымаліся з вялікім запазданнем. То бок стварэнне ўраду адбылося не ў момант, калі гэта было вельмі важна ў 20-м годзе як альтэрнатыўнай сілы, а адбылося толькі пасля таго, як вайна пачалася. Не пачалася бы вайна ва Ўкраіне, гэтага ўраду нават і да сённяшняга дня не было. То бок пытанне у тым, што асноўнае стратэгічнае рашэнне ў той момант, ну, 20-й, 20-й, 21 год сканцэнтраваліся ў закрытай групе, якія потым прывяло, што прывяло потым да сістэмных памылак, збояў і да таго, дзе мы зараз знаходзімся. На сённяшні дзень аб'яднанне, ну, проста немагчыма, у тым ліку з прычыны розных падыходаў, у тым ліку ў дачыненні да санкцый ёсць розныя падыходы, што трэба змягчаць, каб выцягнуць палітзняволеных, трэба павялічваць санкцыі, каб выцягнуць палітзняволеных, то бок нават лагічныя падыходы зусім розныя. Хтосьці кажа пра тое, што трэба садзіцца нейкім чынам праз еўрапейцаў, амерыканцаў, дамаўляцца з Лукашэнкам. Іншыя кажуць, што не трэба. То бок падыходы, погляды, стратэгіі абсалютна розныя, і такая сітуацыя застаецца. То есть аб'яднанне мае сэнс у крытычны момант, правильно? Калі, ну, я лічу, што ўсё ж такі павінен быць умоўна нейкі агульны тэхнічны план, што рабіць для ўсіх, што рабіць, ну, момант, калі Лукашэнка памрэ, момант, калі будзе другі марш Прыгожына ці там не Прыгожына на Маскву, што будзе, калі І гэта трэба зрабіць усім разам. Гэта трэба, каб была нейкая агульная камунікацыя. А гэтай нават у гэтых аспектах агульнай камунікацыі паміж рознымі групамі няма. На сённяшні дзень канкурэнцыя паміж апазіцыйнымі групамі дасягнула такога ўзроўню, што пэўныя групы адна для адной з'яўляюцца больш ворагамі, непрымальнымі, чым даже Лукашэнка. Вось пытанне, як вось гэтыя непаразуменні, як гэтыя канфронтацыі пераадолець, калі кагосьці запрашаюць да прэзідэнта, кагосьці не запрашаюць, гэта становіцца скандалам, Зліваюцца інфармацыі для таго, каб стварыць напружанне, кагосьці дыскрэдытаваць. Калі гэта скончыцца, тады мы можам казаць пра маленечкі крок для нейкага агульнага дыялогу. Пакуль што гэтага дыялогу няма і ў бліжэйшы час не назіраецца. Ось яшчэ раз скажу, калі вырашыцца гэтае пытанне, калі будуць кропкі кампрамісу хаця б у агульнай стратэгіі, тады можна казаць пра агульнае намаганне ў справе змены рэжыма Лукашэнка. Спадар Латушка, ці магчыма тое, што гаворыць Павел Усаў? Я на Нейкія пачатку хацеў бы з Настай пагадзіцца. Вось мы вельмі часта выкарыстоўваем гэтае слово бульбасрач, да? Прабачце. Я прапаноўваю, як былы міністр культуры, бульбаспрэчкі. І гэта натуральна. Таксама на «С». Гэта нармальна, калі палітыкі маюць розныя пункты гледжання, адстойваюць сваі. Што адбываецца ў класічных дэмакратыях, у парламентах? Ну, давайте просто Ну, Кнесеце, час ад часу напрыклад. Уключаць, напрыклад, паседжанні Сейма Польшы, ці Сейма Літвы, ці Вярхоўнай Рады Украіны, то там, прабачце, і бойкі бываюць, просто бойкі. Да? У нас гэтага няма, таму не будзе такога агульнай згоды. Я таксама пагаджуся са Светланай. Я лічу, што самым унікальным і самым лепшай формай аб'яднання, дэмакратычнай формай аб'яднання якраз такі з'яўляецца Каардынацыйная рада. Бо гэта прадстаўнічы орган. Калі ты палітык і хочаш атрымаць падтрымку сваіх выбаршчыкаў, ты ідзеш на выбары, людзі табе даюць мандат, і з гэтым мандатам ты рэалізуеш сваю праграму праз Каардынацыйную раду, уплываючы на кабінет, уплываючы на Ціханоўскую. Да, цяжка, апошнія слуханні, можа, не ўсіх задаволілі, але гэта інструмент уплыву. І я не разумею тых палітыкаў, якія проста не хочуць прайсці менавіта сваю верыфікацыю праз выбары, праз падтрымку грамадствам. Ці яны падтрымліваюць, бо тады мы створым клуб аднаасобнікаў. У нас будзе у Каардынацыйнай радзе будзе большасць, будзе меншасць, як была апазіцыя, апазіцыя, і гэта таксама нармальна. Што тычыцца каментара Паўла, што ён кажа, што ўзровень непрыняцця такі ўжо высокі, я не пагаджуся. Я не адчуваю гэтага. Нават калі Светлана мяне крытыкуе, я не адчуваю нейкага такога злосці, да, там, ці я гатовы там контратакаваць. Вось я, напрыклад, ніколі не адказваў ні Паўлу, ні Светлане на крытыку. Ніколі іх не атакаваў. Не гледзячы на тое, што яны мяне Але крытыкай на крытыку Так што ці ўвогуле я не да гэтага адказваеце? стаўлюся нармальна, спакойна. Я просто лічу, трэба рабіць сваю справу. Вось дапамагаць людзям выязджаць, займацца пенсіямі, займацца адказнасцю Лукашэнкі, не перашкаджаць амерыканцам, а дапамагаць амерыканцам, не ўсоўваць туды Еўрапейскі саюз. Лукашенко ж будзе толькі шчаслівы ад гэтага, калі за перамоўным сталом сядуць уже і Брусель, і Вашынгтон. Ну, так што просто трэба рабіць канкрэтную Анатоль, справу. калі ласка. Ну, натуральна, што аб'яднанне — гэта не фота, на якім Ціханоўская, Пазняк, Саннікаў і Цапкала. Вау. Аб'яднанне — гэта супольнасць арганізацый, структураў, людзей, у якіх агульная мэта. І гэта агульная мэта гучыць, падаецца, даволі кансенсусна, гэта дэмакратычная незалежная Беларусь. І, на мой погляд, зараз дэ-факта гэта не замацавана ніякай дамовай, але ёсць кааліцыя. Кааліцыя, у якой вызначаны накірункі дзейнасці і адказнасць, у якіх вызначаны кампетэнцыі гэтых структур, гэтых арганізацый. І для мяне гэта кааліцыя пяці пальцаў адной рукі ці аднаго кулака. Это палітычная составляющая. Гэта Ціханоўская з яе легітымнасцю, гэта Каардынацыйная рада, кабінет, офіс, платформа палітычных партый, грамадскія арганізацыі. Гэта ваенная составляющая. Гэта дзейныя былыя добраахвотнікі. Гэта інфармацыйная составляющая, гэта незалежныя медыа. Это тыя, хто бароніць людзей, гэта пул праваабарончых арганізацый. І пятая составляющая — это экспертная супольнасць, якая дае вот эту візію новай Беларусі, якая дае нейкія, падносіць патроны тым, хто называюцца палітыкамі. Гэта ёсць по факту. Гэта ёсць по факту. Калі у вас ёсць рэсурс, калі у вас ёсць зона адказнасці, калі у вас ёсць кампетэнцыя, то вы ў гульні. Калі у вас гэтага няма, то, прабачце, вы тады, па версіі Паўла, гэта бульбаспрэчка, па версіі Насты гэта бульбасрач. Спадар Артём, Каардынацыйная рада, так сказать, як будучы парламент ці прататып парламенту, гэта, ну, у прынцыпе, апрыёры месца спрэчак. Ну, там уж дакладна аб'яднання ніякае не можа быць. Ну, слухайце, там аб'яднанне адбываецца шляхам галасавання, прыняцця таго ці іншага рашэння. Мне як спікеру вельмі прыемна, што пра Каардынацыйную раду кажуць амаль усе удзельнікі нашай дыскусіі. Гэта вельмі добра. Але, ну, вось за той час, пакуль я быў спікерам, я бачыў даволі нармальную нармальныя дыскусіі, канструктыўныя, да, былі спрэчкі, да, скончылася там дэмаршамі, рознае бывала, але агулам бачна, што людзям, чаму гэтыя спрэчкі адбываюцца, бо людзям баліць, бо ім хочацца, каб было лепш. Можа, ёсць нейкія людзі, якія хочуць там штосьці знішчыць, там адзіныя, да, але агулам гэта ўся дыскусія за тое, што людзям баліць, бо яны хочуць штосьці зрабіць, каб у Беларусі адбыліся змены. І агулам я не ў веру вось аб'яднанне дзеля аб'яднання, гэта абсалютна бессэнсоўная рэч, бо гэта будзе хлусня самому сабе і хлусня тым, з кім ты аб'ядноўваешся, бо кожны будзе думаць пра тое, што ну вось я з ім зараз аб'ядноўваюся, але насамрэч ён мне зусім не падабаецца, нас увогуле нічога няма на якой падставе аб'ядноўвацца, бо таму на падставе таму хаця б мэты, правда, пра якую але вось што тычыцца мэты, да, гэта можа быць вельмі краткасрочная справа, але калі гэта больш даўгасрочная, ёсць інструмент, вось каардынацыйная рада наша любимая з выбарамі. Хвілінка рэкламы. Да, з выбарамі, куды людзі ідуць, прыходзяць, атрымоўваюць мандаты, дамаўляюцца, будуюць кааліцыю, спрачаюцца і прыходзяць да агульнага нейкага рашэння. Але, на жаль, канешне, як у сапраўднай дэмакратыі заўсёды застануцца незадаволеныя, які будуць крытыкаваць Ну, гэта гэтае правда. рашэнне. Шаноўнае спадарства, вельмі коратка тады рэпліку. Да, у меня все-таки про Координационный совет есть вопрос. Я согласна, что это, по идее, в идеале должно быть место канализации этого как бы бульба спрэчек. Да. Введем новое слово. Ну, моя главная претензия к Координационному совету, что оно не является сейчас таким местом. Более того, вот сейчас вот опросили большую часть освобожденных известных таких рок-стар оппозиции, которые вышли из тюрьмы или которые там из нее вышли, в принципе, из состава Координационного совета, собираются ли не пойти в следующий раз, и все они сказали, что они не пойдут в Координационный совет. Вот мой вопрос, ну, точно ли в этих только люди проблемы или есть какая-то причина, почему так мало людей голосует и почему так мало людей туда хочет идти? Частка іх аргументаў была, што там шмат спрэчак. Пра гэта яшчэ, спадзяюся, паговорым. Мы мусім ісці далей, бо у нас ужо колькі, 70 хвілін. Як хутка. Мы получаем такое удовольствие от разговора друг с другом. Я бачу, это вельмі цешуся. Спадарства, яшчэ да пачатку вайны на Блізкім Усходзе, апошняй вайны, эксперты казалі, шмат экспертаў казалі, што нават калі цяперашні іранскі рэжым, ну, знікне, дык там няма каму ўзяць уладу. Я праверыў, пяцімільённая іранская дыаспора не смагла стварыць адзіны апазіцыйны цэнтр, які мог бы сфармаваць урад, які увогуле быў бы прызнаны міжнароднай супольнасцю. Дыяспора моцна падзеленая, хаця і даволі заможная. Там ёсць манархісты, рэспубліканцы, левыя радыкалы і гэтак далей. Адныя выступаюць за дыялог з Тэгеранам, іншыя, наадварот, выступаюць за ўзмацненне санкцый. Нешта мне гэта нагадвае. Вядома, іранская сітуацыя іншая зусім, чым беларуская, іншыя краіны, іншае значэнне краін, але калі ўсё-такі параўнаць сітуацыю да нашай, калі пытанне трансферу ўлады паўстала вот хутка ў Беларусі, ці здольная апазіцыя у выгнанні гэтую ўладу ўзяць? У нас, прынамсі, манархістаў няма, наколькі я ведаю, так? Ну, здрасте. Ёсць? Конечно. Ці здольная То апазіцыя можна- ў выгнанні узяць уладу? Можна не ісці нават да Ірану ці да Лівіі ці да Сірыі, это прыклады нават да Венесуэлы, дзе таксама амерыканцы прыбралі Мадура, а апазіцыя да ўлады не прыйшла. Возьмем 91 год. Распаўся Савецкі Саюз, апазіцыя да ўлады не прыйшла ў Беларусі. Нягледзячы на то, рэальна апазіцыі пры ўладзе не было. Апазіцыя была ў апазіцыі. Яна была вось гэта фракцыя БНФ, БНФ. Якая змагла прабіць гэты наменклатурную большасць, там 300, колькі там было, 320, так, і большасць была гэта наменклатура камуністаў. 10% было. Так. І прынялі нацыянальны сцяг, дэкларацыя аб незалежнасці стала канстытуцыйным актам, але апазіцыя ніколі краінай не кіравала. То бок мы можам апынуцца ў той же самай сітуацыі, што і ў 91 годзе, калі пры пэўных абставінах адбудзецца транзіт, пры якім улада можа апынуцца ў руках тых же самых сілавікоў, бюрократы наменклатурнага апарату. То есть і можа быць так, што апазіцыя не алігархат. будзе браць у гэтым удзелу ўвогуле. Можа стацца так, што, ну, яшчэ залежыць, у якіх умовах гэта ўсё будзе. Калі гэта будзе ў абставінах пашыранай расійскай прасторы, вось пра што Наста казала, калі мы будзем па-за межамі працэсаў геапалітычных, бо зараз пытанне Ірану вырашае нават не апазіцыя, Ну, вядома. вырашае Ізраіль і ЗША. Апазіцыя там нават ваяваць не жадае. У курды адмовіліся, сказалі: «Не нашымі рукамі». Таму тут шмат праблем. Канешне, шанс існуе, Ну, але ці здольны? калі апазіцыю Так, менавіта. скіруюць, знову будзе стаяць нейкі дзядзька з дубінкай і скіруе апазіцыю у Беларусь. Такі варыянт магчымы. Калі гаворка вядзецца пра складаную крызісную сітуацыю ў Беларусі аля 20-го году, вось такі перыяд пераходны, калі ні тыя, ні тыя не могуць узяць уладу, то павінна быць такая партыя, як казалі бальшавікі, якая гэта можа і здольна зрабіць. Але дзеля гэтага ў такіх умовах павінна быць каардынацыя і павінны быць сілавыя структуры. План дзеянняў таксама, пра што вы казалі. План так? дзеянняў, хаця б у такой сітуацыі. На сённяшні дзень я не бачу такой магчымасці па прычыне таго, што я не магу сказаць, як будзе разгортвацца сітуацыя ў Беларусі. У сітуацыі, калі будзе ўсё, як гэта было ў Польшчы, круглы стол, распад сістэмы, 89 год, і на гэты круглы стол якраз такі пайшлі ўлады, першыя зрабілі крок, бо хацелі трансфармаваць. Частка застацца апазіцыі пры не ўладзе. пайшла. Частка апазіцыі не прыйшла. У такіх умовах так, апазіцыя, калі ёй дазволяць вярнуцца ў Беларусь, яна можа паўдзельнічаць за тое, каб прыйсці да ўлады ў нейкім агульным кааліцыйным фармаце. Больш магчымасцяў на сённяшні дзень у сённяшніх абставінах я пакуль не бачу. Настасья, дадайце крыху аптымізму. Ну, я, как всегда, вернусь к теме субъектности, потому что, во-первых, формулировка «нам позволит вернуться в Беларусь» обозначает, что мы уже не субъектны, потому что нам не могут позволить, нас либо должны захотеть там видеть, либо они будут вынуждены там видеть, но позволить Лепш они нам другое. не должны, если у нас есть субъектность. Второе, я думаю, что на сегодняшний день говорить о том, вот завтра у нас падает каким-то образом, исчезает Лукашенко, улетает на другую планету, там, я не знаю, и мы не можем управлять страной, потому что совершенно непонятно, почему мы там должны оказаться, кто нам там ждем и с помощью какого влияния мы там оказываемся. Для меня субъектность, я, к сожалению, не согласна с Павлом Павловичем, что можно страданием заработать субъектность. Как бы нам это ни нравилось, нельзя заработать субъектность страданием. Субъектность — это когда ты можешь на что-то повлиять не потому, что ты заслужил это, а потому что вот, у тебя есть либо что-то болезненное, либо что-то очень нужное. Соответственно, нам, как оппозиции, вот в сегодняшнем там, номенклатуре, не будем говорить элитам, я не считаю, что это полноценные элиты, но хорошо, номенклатуре есть что предложить, чтобы они были вынуждены нас там видеть или захотели нас туда позвать. Пока не очень понятно. У нас есть вот представление о Конституции, которое кажется нам, ну, то есть это как бы действительно продукт для будущего, но это нам он кажется, в общем, интересным. Я не знаю, кажется ли он интересным тем, кто находится там сейчас в Беларуси. Можем ли мы привести какие-то контакты бизнеса, которые могут бы вернуться в страну, когда начнется изменение? То, что действительно нужно. Можем ли мы привести какие-то контакты международных организаций? Может быть, которые нужны в стране для того, чтобы страна вообще воспользовалась, опять же, выходом из этой изоляции. Можем ли мы принести какие-то идеи о том, как мы воспользуемся текущей, опять же, технологической гонкой? Мы вот зря не замечаем этого тоже слона в комнате, потому что мы опоздали на 5 лет. Это очень большое отставание. Это что надо бить тревогу, что весь мир настолько далеко ушел в плане технологий, а это как бы каждую неделю ты уже устарел, если у тебя, ну, данные прошлой недели о технологиях сегодняшних. Как бы сможем ли мы интегрировать нашу страну в текущее положение технологическое в мире, в котором как бы, ну, вот на эту, как бы вернуться на эту скорость, на которой все остальные, хотя бы догнать немножечко. Вот если у нас будут ответы на какие-то из этих вопросов, где мы очень экзистенциальные вопросы для страны способны будем решить как сила, как некая общность, тогда да, у нас какая-то появится субъектность, будет смысл с нами разговаривать. С нами разговаривать, потому что у нас есть какие-то структуры, с нами разговаривать, потому что мы настрадались и с нами плохо обращались, или с нами разговаривать, потому что мы просим у западных партнеров вводить санкции, которые они могут, в общем, перестать нас слушать и перестать вводить, и вообще там не наши руки на этих рычагах лежат. Это не субъектность все еще. Это очень слабая, ну хорошо, давайте так, это очень маленькая слабая субъектность. Пока непонятно, как бы, почему этого должно быть достаточно, чтобы с нами захотели поговорить. Светлана, калі ласка, кто-нибудь дадайце аптымізму, а то Готовы ли мы, извините, готовы ли мы к вот этому моменту X? На данный момент я считаю, что нет. Однако у нас много чего и есть. Оптимизма вы хотели, да? Так, калі ласка. Да, действительно, у нас есть такие вот как бы протоструктуры, которые частично задают субъектность, но без целей они нулевые. Да? То есть если у нас видение будущего, если поднять архивы и все, чего там делали, вот я, например, там по реформе образования, да, то как бы я говорю, у нас все есть. У нас единственное, чего нету, это, собственно, как бы ресурсы людей, да, которые готовы этот план как бы там будущего выполнять, биться за эту конституцию там, да, и так далее. То есть нету вот этой как бы энергетики, да, под это. Если у нас там СМИ, которые готовы это правильно освещать, демократично и так далее, говорю, есть. Какие-никакие, но есть. Да? Вопрос, как бы готовы ли мы это все перенести. Да, как мы это будем переносить, если у нас вот этот вот традиционный, ну, как бы Павел сказал, вагон посадить. План, да, вот этот план, который я там говорю, и Павел говорит, да, напоминаю. И план, причем какой? Такой достаточно оперативный, да, сценарный. Сценарий 1, сценарий Б, сценарий С и так далее, да, начиная хотя бы первые два шага, потому что все равно оно как-то будет, но будет не так. Но хотя бы вот эти вот первые 2-3 шага, которые обеспечивают рывок. Рывок, там, переезд, вертание, да, и там дальше там разберемся. Ну вот эти вот первые два как бы шага. Еще кто захочет поехать. Ну точно, да. И поэтому сейчас вопрос состоит в том, что вот как это все много разного, что у нас есть позитивного у многих, при всей разнице наших взглядов. Санкции хороши или плохи, там, переговоры хороши или плохи. Да? Вот как это все как бы упаковать, я своим уже языком начинаю говорить, да, и согласовать, да, и как бы, чтобы какое-то такое единство перцепции, да, как-то закрепить конструктивно. И для этого, как бы, вот в частности, мы там предлагали такой вариант, и Владимир Маскевич предлагает, да, вариант там оргдеятельностной игры, участия в ОДИ, где этот план может отрабатываться. Не просто писаться там какие-то вот эти как бы простыни стратегии документов бумажных, да, а когда это становится нашим делом. Когда мы не просто анализируем и про это говорим как отстраненно, а когда мы готовы это вот взять и начинать как бы делать. И для этого, да, долгий период согласования должен идти. Да, согласование между собой. Вопреки конкуренции, вопреки как бы очевидности. Да, субъектность, она с небес не сваливается через страдания. Тут я согласна, да, она как бы, мы ее должны достигать вместе согласовывать. Не просто соглашаться, я согласна с чем-то там с Павлом Латушко. А давайте теперь по существу, как бы, а в чем мы не согласны? Потому что согласование должно быть в несогласии сначала, да? Определиться, в чем принципиально мы, и честно в глаза друг другу посмотреть. Но если как бы и предлагается даже такой формат, поэтому или вы как бы приходите и участвуете в этом, или если вы в этом не участвуете, то это говорит следующее, что говорим одно, а делаем совершенно другое. Сейчас ну, мы кажам, мы кажам, што ці здольныя беларускія дэмакратычныя сілы ўзяць уладу. То есть мы можем казаць, што здольныя, а насамрэч не. Ну, по поводу игр я сразу отвечу. Нас вообще-то туда никто и не звал, и не приглашал. Вот как раз к вопросу объединения, да, то есть нас там не видят в этой игре, мы там лишние. Да, и Артем не получил такого приглашения, я не получил этого приглашения. Также не считает организатор игры, наверное, нас какими-то заинтересованными субъектами, да, или которые могут на что-то влиять. Давайте про это потом поговорим. Заявлялось конкретно даже игродел наш любимый, да, Владимир Мацкевич заявлял, всех приглашал публично. Слушайте, ну я тоже всех приглашал. Спадарство, значит, давайте до питания. Да, что касательно готовности, да, если у нас не будет этих институтов, да, может быть слабых, да, может быть не так эффективность. Про субъектность я в том числе говорил в аспекте признания нас как общества, имеющего право голоса со стороны европейских партнеров. Когда мы говорим Брюсселю, что без нас вы не можете договариваться с Лукашенко, потому что мы субъектны. И Брюссель это воспринимает. Ну, что помешает, кроме просьбы нашей? Вот мы их просто просим. Вот, пожалуйста, без нас. Подождите, а что вы предлагаете, автоматы Какое на них у нас на них влияние? У нас кроме того, мы что платим мы их здесь налоги. Вот сейчас идет дискуссия, почему демократические силы получают ресурс из европейских фондов. Здесь живет 600 тысяч, это по данным ООН прошлого года, уже оценки до миллиона человек белорусов, которые платят здесь налоги. И из наших налогов финансируется в том числе демократическое движение Беларуси, потому что это интерес безопасности Европейского Союза. Европейский Союз хочет видеть Беларусь демократическую, значит, тогда она не будет представлять угрозу безопасности. Так что здесь не надо искать каких-то подводных камней. Так вот, если у нас не будет этих субъектов, вот тогда мы точно не будем готовы. Так у нас есть хоть какой-то шанс. Мы не сможем с вами от А до Я прописать все сценарии. Мы не сможем определить движение влево или вправо. Но факт наличия субъектов, признанных партнерами и признанных частью белорусского общества, дает нам уже эту возможность. Вот если их нет, тогда кто пойдет? Там, Павел в 2020 году не поехал в Беларусь, да? Зенон Станиславович тоже в 2020 году что-то в Беларусь не поехал, но критикует всех за 2020 год. Вот и возникнет вопрос, кто поедет? А институты уже, извините, будут обязаны поехать. Обязаны будут сесть. То есть незалежно от особов, так? Анатоль. Ну так, по просьбе ведучага и для пінчукоў некалькі прыгаршняў аптымізма. Ведаеце, што я б сканцэнтраваў нашу увагу на тым, што трэба рабіць. Ну, просто рабіць штодня. Каб быць здольнымі. Каб потым нешта з нечым выйсці, ведаеце, і тут аднымі размовамі не абыдзешся. Важна, каб Беларусь была ў павестцы дня. Вот нас няма ў павестцы дня. Калі мы знікаем, тады мы знікаем з інфармацыйнага поля, з палітычнага поля і потым губляем юрыдычную составляющую суб'ектнасць. Так вось, на сённяшні дзень мы там ёсць. І тут трэба таксама быць аб'ектыўным. Гэта вот дзякуючы вот этой кааліцыі пяці пальцаў адной рукі. Это такая сінергія. І дзякуючы гэтаму мы ў гэтай павестцы ёсць. І мы заўважныя еўрапейскімі, міжнароднымі, еўраатлантычнымі структурамі. Гэта зафіксавана. Гэта як факт. А другое. Нам патрэбна распрацоўваць вот эту пазітыўную альтэрнатыву. Я падкрэсліваю, акно магчымасці, пра якое, Алексей, вы гаварылі, яно будзе невялікім. Год. Ведаеце, за год вы не напішаце там і не ўзгодзіце ні адзін сур'ёзны нейкі кодэкс ці нейкі прававы дакумент. А каб зрабіць яшчэ міжнародную экспертызу, гэта рэальна патрэбна. Патрэбна прыйсці і пачаць гэта рэалізоўваць, а да гэтага это павінна быць выпрацавана, гэта не зробяць беларусы ўнутры Беларусі. Хаця мы на сённяшні дзень далучылі шмат людзей, але без часу мы гэта не зробім. Другое, гэта трэба ўзгадненне. Якія гэта пляцоўкі? Каардынацыйная рада, якая б яна ні была, іншая, але там трэба ўзгадняць. У нас была праца па мясцоваму самакіраванню. Да гэта было 4 групы, у якіх былі свае 4 варыянты канцэпцый, а мы выйшлі на тое, што ёсць адна, і ўсе зараз гавораць гэтыя 4 групы адным голасам. І гэта вельмі важна, калі гаворыце адным голасам. Таму пазітыўная альтэрнатыва, сайт Прастора інфа і людзі, рэсурс. Рэклама зноў. Рэсурс. Ёсць такія пляцоўкі, той жа кадравы рэзерв. Можна крытыкаваць, можна, але гэта спроба, каб нашы людзі, якія тут зараз, у якіх ёсць доступ да навучання, да адукацыі, каб мы іх рабілі. 1100 суддзяў у Беларусі. Калі паставіць мэтай задачу падрыхтаваць 1100 чалавек з паўмільёна ці 600 тысяч, это рэалістычная задача, каб яны былі. Можа, нехта не даедзе, але вот такім чынам, калі мы будзем рухацца, калі мы будзем ставіць практычныя задачы па кожнаму накірунку, то калі прыйдзе гэты час, акно адчыніцца, то мы будзем да гэтага падрыхтаванымі. А не толькі, ну, трэба, Кадравае пытанне вельмі сур'ёзная справа. Дарэчы, ёсць пытанне з прысланых загадзя. Пра гэта я яшчэ буду пытацца. Ваше апошняе слова. Ведаеце, я бы не вельмі хацеў, можа, нейкую такую рэч скажу, якая камусьці не спадабаецца, я б не вельмі хацеў, каб дэмакратычная апазіцыя захапіла ўладу ў Беларусі. Калі штосьці будзе сыпацца, ведаеце. Я ўсё ж такі гляджу на гэта такім чынам, што улада ў Беларусі павінна, трансфер улады, да, павінен адбыцца мірным, кантраляваным шляхам і шляхам таго самага дыялогу. І вось калі Зноў у спрэчку уступлю, што калі кажуць, што за намі няма суб'ектнасці, што мы можам прапанаваць, ну, я ўжо казаў, ну, шмат што можна прапанаваць, калі даць магчымасць і палітычным сілам, і тым людзям, якія не могуць зараз вярнуцца, і зрабіць для іх умовы, каб яны маглі вярнуцца. Гэта для краіны дасць настолькі шмат, што любое кіраўніцтва, нават тая наменклатура, вельмі была б задаволена, каб усе гэтыя прафесіяналы, якія тут працавалі шмат часу, якія ведаюць мовы, якія назапашвалі кантакты на чалавечым узроўні, на палітычным узроўні, на тэхналагічным Так что же не узроўні. хватает вам? Я ўпэўнены, что нам, да, нам. Я ўпэўнены, што нам не хапае адной рэчы на дадзены момант. Вернее так, нам замінае адна рэч. Вельмі моцныя амбіцыі і эга аднаго чалавека, які не можа падзяліцца з грамадствам хоць часткай Один человек — это улады. один человек. Нам что не хватает? Не, нам трэба ўзмацняць тое, нам трэба ўзмацняць гэтую суб'ектнасць далей, назапашваць далей, каб Слушайте, быў это общие зручны слова, момант. конкретно. Ну, слухайте, да конкретно, я ўжо кажу, прымаць удзел у выбарах каардынацыйную раду, распрацоўваць больш законапраектаў, камунікаваць больш з бізнесам, ствараць умовы, каб выдавалася беларусам больш візаў, адкрываць памежныя пераходы, каб беларусы ездзілі на электрычкі Брест-Церэсполь нашмат больш, чым Быць Брест, актыўным у інфармацыйным Санкт-Петербург. полі, падтрымліваць нацыянальную культуру. Ну, шмат, Слушайте, ну вот шмат всё. чаго. У меня такое ощущение, что я опять как бы в пропаганде, но только Ну, оппозиционной. не, ні ў якім разе. Зразумела, што у нас ёсць праблемы. Тут гэта ніхто Артем, можно не я вмешаюсь? абмяжоўвае. Я очень согласна со всем, что ты говоришь. У меня есть только очень странное дежавю, потому что все, что ты сейчас говоришь, могло бы прозвучать в 2020 году совершенно точно так же спокойно. Звучало. Абсолютно все те же тезисы. Я их писала, в конце Ну, концов. Я знаю, о чем А мы почему говорим. они должны поменяться? Ну, Они же я не вяртаюся да Почему таго, мы в 26 году сидим момент и говорим, здесь и сейчас. нам надо найти контакты с бизнесом? Где же мы были? То 6 Не, лет, ну чё ж мы их не я нашли? разумею, что нам у нас надо есть. вот это сделать, нам надо вот Не, это ну сделать, мы- нам нужна не, пропаганда. у нас У нас много падают охваты Ёсць. СМИ, а мы говорим, нам надо. Павялічваць. Павялічваць. Гэта ж робіць. Запашваць. Ну, идет план Маршалла на 3 миллиарда. Так, а мы, может Да, быть, давайте иногда ставить будем задачу, подвергать как он был не 3, а 30 ну, какому-то Конечно, сомнению, так. почему то, что куды мы гэтыя себе грошы ставили в пойдуць, 20-м, каму? ну, вот к сегодняшнему дню миллиардов. имеет часто отрицательную Куды динамику, а не увогуле гэта положительную. вот? Нікому не пойдуць, яны Я будуць просто ў якасці прыкладу, у загатаваны нас пад ёсць добры прыход. прыклад Венесуэлы, дзе быў Мадура і дзе вось все прыкладна тое ж самае адбывалася. Не стала Мадура, і там глядзіце, як эліты павялі сабе адразу. Слухайте, не стало Мадуро, тому что Штаты приехали, а не тому, что оппозиция пришла до Не, влады. справа Потому ў тым, что што мы Мадуро кажам пра тое, поделил мы кажам власть. пра тое, Оппозиции не што приехали бы и Штаты. Мы Не. кажам пра Яны тое, не, падтрымлівалі размова не пра жудаснае тое, якраз Толькі не размова, што разам нам прынеслі. замінае. Нам замінае асоба і частка вакол яго, якія вельмі зацікаўлены ў тым статусе кво, які ёсць. Калі не стала Мадуры, яго паплечнікі, яго эліты вельмі добра пайшлі. Амністыю, парламент Что вы прагаласаваў. сделали, чтобы Светлана, это... у вас, вы лічыце, што мала канкрэтыкі, Нет, так? пытанне ў тым, калі адна Это асоба фантастика. і група людзей замінае нам прыехаць у Беларусь, пытанне, а што зрабіць з гэтай групай людзей? І хто з гэтай Что вы групай сделали, людзей? чтобы этой хто группой сюды? людей? Ставите, мне так цікава дискуссия, мы Гэта нам. отказываем конкретикой, да, а нам Ну, постоянно якой? пытанні даются. Так- Ну, ни одного сценара, так ни от Павла, пачакайце. ни Потому от что это не Светланы, ни от конкретика, нас. а декларация. Я пачуў. Гэта Общие ўсё- декларации. пачакайце, гэта ўсё, Чаму што сказала Настя. Декларации. Нет, і, ну, канкрэтны пачакайце, дзень. я задам Давайте пытанне і адкажу. Тое, што вось тут гучыць пра запашванне, 6 год вось запашваем, а куды гэта ўсё дзяваецца і чаму апазіцыі давяраюць усё менш і менш, вось пытанне. Другі момант, вось, ну, мы тут пра круглы стол кажам, што ўлада зацікаўлена ў тым, каб адбыўся круглы стол. Адкуль гэта бярэцца? Чаму яна павінна быць зацікаўлена? І трэці момант. Калі ўсё залежыць ад адной асобы і там групы людзей, якая не зацікаўлена ў тым, каб адбыўся круглы стол, бо абсалютна задаволена сённяшняй сітуацыяй, то я не разумею, як прыбраць гэтых людзей. Амерыканцаў паклікаць, бомбіць, у нас танкі У ёсць. разе. Повестку белорусскую продвигать, чтобы что? І што, рэвалюцыя там Чтоб адбудзецца? американцы Хто приехали. гэтую рэвалюцыю ў Беларусі будзе Ведаеце, калі у вас не будзе пазітыўнай павесткі, вы не будзеце ў павестцы дня еўрапейскай. Калі у вас не будзе. Прабачце, плеваць мне на еўрапейцаў. Ну, вам Бо плевать. яны ніколі У нас розныя нідзе, стратэгіі. ніколі нідзе нікога не дэмакратызавалі. Яны заўсёды Можна пляваць, уладзілі. галоўнае, каб яно ветрам назад не накінула. Це, Вось. не, Вот яно тут ўжо праблема. накінулася. Яны Ведаеце, размаўлялі з Лукашенко, яны з Пуціным размаўлялі, і зараз за гэта плацяць, і за гэта плацяць украінцы. Я Вось вам уся даю еўрапейская адказ. Вы павестка. хочаце памяняць сітуацыю, я кажу, для таго, каб памяняць сітуацыю ў Беларусі, трэба стварыць шырокую міжнародную коаліцыю па Беларусі. І што, яны паедуць Дайце ваяваць? закончыць, Павел, я ж вас выслухаў. Якая шырокая міжнародная коаліцыя па Беларусі, якая разглядае Беларусь як дэмакратычную. Краіну, якая з'яўляецца абавязковай умовай бяспекі Еўропы. Вот калі мы гэта зробім, то у нас будзе магутны партнёр. А вы ж чаго чакаеце ад Пуціна, чаго-небудзь чакаеце? Прабачце, Ці што? А што Гэта канкрэтны інструмент. Пачакайце, вось был Створым канкрэтны. Чаму міжнародную яна не кааліцыю па Беларусі. стварылася? Чаму яна не стварылася за 6 год? Ну, таму што, магчыма, і вы не удзельнічаеце ў гэтым Подождите, працэсе, по-моему, каб здесь- ствараць кааліцыю. І гэта зусім, па-першае, Коллеги, можна здесь, я? по-моему, ключевое различие, да, вот как бы делается, ставка как бы от внешних условий, думается, вот один подход, да, думается, что как бы исходя из внешних условий, кто-то там, какой-то субъект, американцы, европейцы или еще что-то, да, что-то сделают со страной. Это такое внешнее как бы, и там дальше идет как бы тактика и стратегия. Но мы же говорим, скорее, я лично говорю, и забота у меня сейчас, да, в первую очередь, это, собственно, о наших внутренних, вот об этой субъектности, которая вот говорит там Настя, да. Вот в этой ситуации, когда там внешние условия, с ними что-то случится там или еще, да, этот момент X наступит, что делаем мы, да, в чем наша сила, способны ли мы в этой ситуации, да, как бы готовы ли мы к этой ситуации действительно Ну, в принципе, такое было и двигаться как пытанне. Самостоятельные субъекты. Если мы сейчас рассчитываем только на кого-то, а не на себя, то я говорю, ничего не будет. Это ваша версія. Але А мы я гатовы. кажу, мы падрыхтавалі канцэпцыю люстрацыі, і яе прачытаў кожны другі чыноўнік, мінімум. Гэта якраз праца ўнутры краіны на раскол эліт. Вы можете колькі заўгодна гаварыць пра раскол эліт, а я вам гавару пра канкрэтны інструмент. Калі вы хочаце дайсці да чыноўнікаў, стварайце нейкі прадукт, які будзе для іх цікавы. А как их Почему? раскалывать? Почему сразу Шаноўнае чиновник? спадарства, я, на жаль, Я прывёў вам 10 Причем тут прыкладаў, сразу як чиновник? мы працуем зараз у Беларусі. З вашага боку я не пачуў ні аднаго прыклада. Вам не патрэбна міжнародная кааліцыя. Вы хацелі б нешта рабіць у Беларусі, але пакуль не ведаеце што, і абвінавачваеце тых, хто Гэта нешта нас. робіць. Нет, ну, во-первых, мы не утверждали, что не потребно. Не, Да? Не, так- Во-вторых, Шановное как бы, я господарство, просто говорю, слово фиксирую спадара- два разных подхода. Спадарыня Светлана. Вы плохо интерпретируете мои Спадар Не, слова. вы говорите, за Спадар нас Анатоль, говорите. Я спадар просто Я говорю, есть представляю внешние свою факторы, есть позицию. внутренние факторы. Сапраўдныя Слушайте парламенцкія внимательнее. дыскусіі. На жаль, мы ўжо завяршаемся, набліжаемся до конца. У меня яшчэ былі два пытанні. І Мы што, не пра грошы паспеем. не паговорым? О, это пытанне было, но ёсць пытанне ад гледачоў. Я думаю, што мы пакінем яго на наступны раз. Спадзяюся, это наступны раз будзе. Пра фінансаванне было пытанне, але ёсць пытанне да кожнага з вас, да кожнай з вас ад гледачоў. Ёсць яшчэ пытанне, которое пастараемся хуценька адказаць. Так, пытанне да Светланы Мацкевич. Вы недавно написали: «Грядут очередные выборы в Координационный совет, самое время вникать, разбираться, спрашивать друг друга и укреплять позиции». Какие позиции вы призываете укреплять, если на выборах в Координационный совет из многих сотен тысяч белорусов диаспоры голосуют, как видно по цифрам, только сами кандидаты, их друзья и родственники? Вот про нее. Какие позиции вы вот так? Я имею в виду позиции идеологические. Да? Я это говорила и на Белсате, когда шел двубой вместе с Алесем Михалевичем. Да? То есть, как разбираться в чем? Разбираться в подходах, в предложениях. Да? Потому что если нету предложения, не к чему относиться, то и голосовать незачем. То есть Да? что То есть- прапаноўваюць кожны, хто ідзе ў Координационную Да, раду? то есть разбираться, то есть это должны как бы те списки, которые будут предлагать сейчас участие в Координационном совете, в выборах, в процедуре выборов, да, то как минимум должны заявлять, в том числе и свою как бы вот это вот видение, план, вот предложение должно быть конструктивное, потому что по личностям, ну, мы этот путь прошли, да, когда голосовали за конкретные как бы личности. Там, за... Зараз за партыйныя спісы. Да, а как бы, а углубляться надо вот в эти вот вещи, да, и там как-то задавать, проблематизировать эти вопросы, да, не просто доверять, вот понимаете, вот доверять бессмыслица, доверять просто словам. Да? То есть выборы в Координационный совет сейчас очень ярко демонстрируют готовность, в том числе общества, разбираться по сути дела, а не как бы просто верить лидерам или еще кому-то. Там. Дзякуй. Да спадара Анатоля пытанне як да дарадцы па канстытуцыйнай рэформе. Кому должна перейти пока не разделенная власть? Для простоты перечислю опции, пишет глядач. Первое. К персоне. Другое. К ревкому. Третье. К ординарному органу власти в рамках ее нынешней архитектуры. Четвертое. К экстраординарному представительному органу, избранному гражданами равноправно и всенародно. Такие четыре варианта. Может, есть іншыя. Ёсць, Каму? Ёсць іншы. Ёсць парада. Зайдзіце на сайт прастора.інфа, знайдзіце там праект Канстытуцыі новай Але вы Беларусі. скажите, чтобы не читать 100 сторон. Мы ж не заахвочваем тады аўдыторыю. Мы у адпаведнасці з праектам Канстытуцыі, палітычная сістэма, якая атрымала пазітыўную рэфлексію Венецыянскай камісіі у праекце Канстытуцыі, это для вас гарантыя якасці, там зафіксавана парламенцкая сістэма кіравання з захаваннем інстытута прэзідэнта, з такімі паўнамоцтвамі прыкладна, як у Літве і Прадстаўнічымі, так? Так, але гэта парламенцкая форма кіравання. То есть таму трэба што- спачатку правесці выбары, і тады ўлада будзе. Ну, безумоўна, таму і гэта будзе і народная ўлада, пачынаючы Окей, ад парламента ясно. і прэзідэнта. Павел Павлович, вы былы чыноўнік са шматгадовым стажам. У вас пытаецца глядач, дзе апазіцыя знойдзе новых людзей на ўсе патрэбныя ў дзяржаве пасады, ці вы збіраецеся дараваць тым, хто служыў рэжыму верай і праўдай? Я думаю, что здесь будет решать все закон о люстрации, который еще, я думаю, тоже предстоит продискутировать. К сожалению, у нас не было, например, дискуссии с НАУ по этому законопроекту. Мы практически в этом не участвовали, хотя у нас очень много чиновников бывших, которые в 2020 году приняли решение перестать работать на этот режим. Для нас, я не думаю, что правильным вариантом было бы всех уволить и заместить какой-то новым количеством людей. Это нереалистичный сценарий. Поэтому будут работать судебные инструменты, закон будет работать и будет оценивать, если человек совершил действительно преступления, которые привели к преступлению против человечности, убийства, пытки, насилия, за это такой чиновник будет отвечать. Если нет, ну, будем действовать на основании закона. Я вообще считаю очень неправильный тезис, когда критикуют за то, что чиновники, которые работали в то время там, да, в системе Лукашенко, перешли на сторону демократических сил. Так мы даем отрицательный месседж на именно этот транзитный переходный период. Не идите никогда к демократическим силам, потому что вы придете к ним, и они будут над вами издеваться, Согласна будут вас бить полностью. И критиковать. Ну, это же глупо. Дзякую. Пытанне да вас, Настасся. Вот глядач піша, прабачце, з тэлефона, бо акурат дасылаюць пытанне. Мобилизация такой плотности, как 2020 года, не может длиться долго. Но как работать с атомизацией общества и внутри страны, и в диаспорах в результате поражения и разочарования в оппозиции? Ну, во-первых, пережить поражение. Такое бывает. Бывает принять и пережить. Я думаю, что очень сильно мешает переживать, ну, как бы смысл принять что-то случившееся в том, чтобы уже пойти дальше, наконец, да, как-то отряхнуться, встать и пойти после того, как упал. У нас, мне кажется, во многом проблема в том, что у нас еще и поражение, это все время как-то так интерпретируется. Ну, мы как бы проиграли, но вот все-таки мы не проиграли, все-таки вот это не совсем было поражение. Моральная победа. Вот это вот моральная победа. То есть это все побег от. То есть вместо того, чтобы, да, все хорошо, мы упали, это было больно, мы разбили себе там вообще все, что только Принять можно было. ситуацию. Да, встали, пошли дальше. Все. Но у нас-то нет. Вот мы еще многие. Часть движения еще на стадии принять тот факт, что мы упали вообще. Ну, то есть надо как-то так это объяснить, что на самом деле это не просто нормально, это честно, люди не идиоты, они это видят, что это произошло. Поэтому мне кажется, что мобилизация общества, во-первых, будет вокруг все-таки идеи какой-то конкретной, а не вокруг людей. Но я все-таки отвечу еще на претензию, что мы ничего не предлагаем. Я как бы считаю, что справедливая претензия, что очень много вопросов задаем, ничего не говорим. Я думаю, что я согласна с Светланой, что у нас два разных подхода. Вы очень сильно сфокусированы на внешнем, ну, на западной поддержке, на западных партнерах, на том, чтобы вызвать их интерес, на то, чтобы оставаться у них в повестке, что, конечно же, Як очень і важно. Украіна. Ну и Украине, да. Я считаю, что это, конечно, важно, но это не, ну, как бы это не законченное само по себе, что ли, произведение, потому что внутри этого, ну, то есть мы их привлекаем, их интерес к чему? Второе, я считаю, что интерес, чей мы должны привлекать, это белорусов, причем не только белорусов как бы народа, но и белорусов, которые находятся в системе. Вообще-то это тоже белорусы. Они должны быть каким-то образом в нашем присутствии в стране заинтересованы. У нас должно быть что-то такое, чтобы без нас у них не получилось. Вот, не получилось, что-то мы должны такое ценное иметь. В-третьих, к претензии, ну, то есть это подход к претензии, что это ничего не предлагает. Во-первых, я напомню, уважаемые господа, что я сама вложила 3 года в том, чтобы демократическое движение стало таким, каким оно стало. Не все из этого я на сегодняшний день всему из этого рада признаться, но как есть. Я считаю, что моя работа, над чем я фокусируюсь, это в первую очередь, вот те, когда я говорю, например, о контактах с бизнесом, я считаю, что это действительно очень важная работа демократических сил, эти контакты заводить. Это требует определенного, ну, скажем, mindset а, чтобы разговаривать с такими людьми, но это нужно делать. Я, например, это делаю. Я точно так же, например, не просто так ездила в поездку в Силиконовую долину. Для того, чтобы в том числе понимать, что происходит в мире технологий, и насколько Беларусь вообще может ли что-то предложить, какие потребности у этого мира технологий и так далее. Мы также с коллегами занимаемся, в общем-то, вот этим сбором и формулированием идей о том, что Беларусь может делать вот уже прямо сейчас, а не тогда, когда встанут идеальные демократические условия, когда вот все уже будет хорошо, ангелы запоют и заиграют на арфах. Я имею в виду не законы, не реформы, я имею в виду конкретные какие-то вообще бизнес-проекты, какие-то технологические проекты, которые без нас вот не получится сделать. Вот без наших контактов, вот без нашего, как бы, нашей экспертизы и людей, и кадров просто не получится сделать, но они очень нужны, потому что, как я уже говорила, задача же не просто в стране выйти из изоляции, что я, возможно, мы тут с вами будем расходиться, считаю абсолютным благом, вне зависимости от того, сидит там сейчас Лукашенко или нет. Нам надо выходить из этой изоляции, нам нужна субъектность вот сейчас позарез. Второе дело, сможем ли мы воспользоваться этой субъектностью как страна. И вот в этом месте, на моем представлении, нужна оппозиция. Вот здесь, вот, где вот надо воспользоваться выходом из изоляции, нам должно быть что предложить такого, чтобы с нами были вынуждены или захотели. И это поможет преодолеть атомизацию. Было питание такое. Атомизацию поможет преодолеть, во-первых, я думаю, что какой-то... Я думаю, что, во-первых, о какой атомизации мы говорим? Если у нас атомизация в диаспоре, в чем она заключается? Диаспора, на самом деле, неплохо проводит время белорусская, очень много совместных каких-то культурных инициатив, очень много совместных ивентов. Сполитизированные ли это ивенты? Нет. К сожалению, диаспора тоже деполитизировалась за эти 6 лет. В Беларуси тоже достаточно много совместных ивентов. Политизированные эти ивенты? Нет, потому что это просто смертельно опасно. В Беларуси вообще занимается сейчас политикой. Когда у нас будет мобилизация политическая? Да не скоро. Но у нас политическая мобилизация будет в тот момент, когда среда в стране станет такой, и вот это вот противостояние оппозиции с режимом перестанет быть взаимным давлением, станет каким-то диалогом, о котором мы говорим, и к которому было супер круто прийти. Вот тогда у нас появится какая-то снова мобилизация общества, которое уже должно мобилизоваться, чтобы для чего-то конструктивного на этот раз, чтобы отстраивать, чтобы догнать, на позитивном чтобы успеть. Так, да. Ясно. Апошняе пытанне да спадара, не, перадапошняе, прабачце, да Паўла Усава ад нашага гледача. Шаноўны Павел, вы часта крытыкуеце іншыя палітычныя структуры апазіцыйныя. Не скажу, што часам не маеце рацыі, але калі ўсе дрэнныя, дык з кім змяняць Беларусь? Тут якраз пытанне датычыць той нашай агульнай дыскусіі. Бо у чым нашы супярэчнасці, прынамсі у гэтай праграме? У тым, што наши умоўныя апаненты уяўляюць нейкую ідэальную сітуацыю, у якой створацца такія ўмовы, што нехта захочаць сесці з намі за стол перамоў. На сёння я са свайго боку кажу, што ёсць канкрэтныя фігуры, канкрэтная група людзей, якая не хоча гэтых перамоў. Узнікае пытанне, якім чынам і хто будзе змяняць існуючую кіроўную эліту. Еўрапейцы гэтага рабіць не будуць. Чаму я і скрытыкаваў падыход адносна таго, той шырокай кааліцыі. Гэтая шырокая кааліцыя не пашлець вайскоўцаў у Беларусь, она іх нават не пашлець ва Украіну. Рэсурсаў на сённяшні дзень у апазіцыі уласных, і нават не ўласных, бо іншых рэсурсаў і не будзе, змяніць сітуацыю ў Беларусі рэальна палітычную няма. І з-за мяжы змяніць яе таксама, не будучы прысутным у Беларусі, немагчыма. То бок нам застаецца чакаць, што створацца ідэальныя умовы, там нехта ў Беларусі зрэалізуе рэвалюцыю, і тады нас запросяць на нейкі круглы стол. Калі ў Беларусі адбудуцца змены, ісці знутры Беларусі, з боку саміх беларусаў, ім не будзе патрэбна ні каардынацыйная рада, ні НАУ, ні кабінет. Яны самі вырашаць без нас, хто будзе кіраваць і як будзе кіраваць. Вось гэта асноўнае пытанне і сэнс нашай дыскусіі — глядзець на рэчы рэальна, не мадэляваць нейкія ідэальныя карціны, якія могуць не зрэалізавацца, але быць прыгатаванымі на розныя сцэнары. Вось вакол гэтага і вялася дыскусія. І Наста, і Святлана, і я хацелі пачуць канкрэтна агульна, ці ёсць стратэгія змены палітычнага рэжыма ў Беларусі. Мы гэтага адказу не пачулі, бо усе мы тут прысутныя разумеем, што такой стратэгіі няма, няма такіх адпаведных рэсурсаў. Адсюль вынікае мая крытыка да розных структур, бо яны нацэленыя На нейкі працэс, які скіраваны ў невядомую будучыню і скіраваныя на тое, што складуцца ідэальныя умовы, калі знову прыедуць ці запросяць, ці прыедзе цягнік з прадстаўнікамі беларускай дыяспары, ім дазволяць кіраваць уладай. Ну, это все неправда. Ну, так яно выглядае. Понятно, что Яно так выглядае. 6 год прайшло. Прайшло 6 год. Па выніках, то будзе Прайшло 6 год. Сітуацыя ў апазіцыі на сённяшні дзень значна больш горшая, чым была за мяжой, чым была ў 20-м, 21 годзе. Пройдзе яшчэ 5 год, до 30-го году Лукашенко знову перабярэ сябе на прэзідэнта. На гэтыя вось наступныя 4 года якая стратэгія змены ўлады ў Беларусі? Шаноўнае спадарства. Змены ўлады ў Беларусі стратэгіі няма. 20 годзе была рэвалюцыйная сітуацыя, зараз яе няма. Нельга параўноўваць рэвалюцыйную сітуацыю 20-го года, якая адбылася незалежна ад апазіцыі. Слушай, ну вот точно, другая ситуация. Другая ситуация. Я дзякую усім за адказы. На жаль, у нас уже мы мусім просто завершаць. Я толькі прачытаю пытанні некаторыя, да, пытанне, чаму на дэбатах няма бабарыкінцаў, ці яны не апазіцыя. Я запрашаў, але яны адмовіліся. Сярод беларусаў, якія былі вымушаныя пакінуць Беларусь, ёсць людзі сталага веку, ім па ўзросце вельмі цяжка ўладкавацца на працу, што робіцца, каб абараніць іх сацыяльна. Могу ответить. Секундочку. Чаму няма такой падтрымкі добраахвотнікаў, якой чакае грамадства? Ключавы момант — сілавая кампанента. Давайте дамовімся так. Тыя пытанні, которые, так як і мы прасілі, я і прасіў прыходзіць канкрэтным удзельнікам дыскусіі, іх, па-першае, можна будзе пабачыць у чатах на YouTube-каналах, на якіх транслюецца наша дыскусія. На іх можна будзе адказаць публічна, кожны з вас, каму яны накіраваны, я яшчэ іх падсумую і разашлю кожнаму. Можна адказаць на сваіх рэсурсах, таму што мы просто не паспяваем. Я ў завяршэнні прашу кожнага з вас літаральна па 15 секунд, 20 падсумаваць дыскусію, сказаць некалькі слоў. Павел. Ну, я лічу, што дыскусія была плённая, прадыскутавалі асноўныя балючыя кропкі, і відавочна, з гэтай дыскусіі вынікае, што гэтых кропак балючых даволі шмат. У тым ліку гэтыя кропкі вынікаюць з разумення сітуацыі ў Беларусі і вакол Беларусі. І чым раней адбудзецца гэта яснае разуменне сітуацыі ў Беларусі, што з ёй рабіць, так як і ацэнка нашых уласных рэсурсаў, магчыма, будзе лепей для ўсіх. Светлана, ваше подсумование. Я думаю, что вот эта дискуссия о том, как должна выглядеть оппозиция и так далее, она должна продолжаться, потому что, как мне кажется, что мы имеем на сегодняшний день по сравнению с предыдущими революционными циклами, так скажем, там 2000 года, 2010 и так далее, 2006, это то, что в гражданское общество сейчас, ну, совершенно другое. И мы в сухом остатке после 2020 года имеем гораздо большой объем и численно, и качественно вот этой как бы человеческой массы, извините, что я так говорю, да, которая сохраняет цели, революционные цели, стремится к тому, чтобы Беларусь стала наша. Не лукашенковская, а наша. Да? И действительно вопрос состоит в том, как вот этой энергетикой управлять, в каком направлении, в каком движении мы должны идти, каковы должны быть цели. Да? И это надо обсуждать, да, вместе с обществом, и вместе, но и углубляться, и проблематизировать, и наконец-то преодолевать вот эти вот мелкие, как бы, непонятности, которые возникают внутри. Добра, что они дробные, по-вашему. Настасья, можно? Можно, да. У всех спросила, за что все любят Беларусь, сама не ответила, как-то неприлично. Ну, кроме того, что это, конечно же, дом, воспоминания и люди, для меня Беларусь — это, ну, в общем, место с огромным нереализованным потенциалом, просто огромным. Для меня, в общем, эта теория изменений заключается в том, что единственная возможность для нас наконец-то реализовать этот вот уже бурлящий в нас, эту сжатую пружину, этот потенциал, это, в общем-то, приобрести вот эту вот субъектность, о которой я говорю. Для меня это в значении быть хозяевами, в общем, на своей земле, иметь творческую свободу, реализовывать те идеи, которые нам кажутся правильными, через разные, в том числе, демократические механизмы. Поэтому все, что, мне кажется, на сегодня должна делать оппозиция, и не только оппозиция, вообще-то общий должен быть белорусский проект, наконец-то нормальное приобретение взрослой субъектности, где мы не опираемся ни на одну из сторон для того, чтобы она у нас вообще была, чтобы нам ее как бы давали извне. И поэтому, как только мы вот эту вот цель достигнем, в моем представлении, мы наконец-то сможем приступить к тому, чтобы реализовывать этот огромный застоявшийся потенциал. Арцём, ваша падсумаванне. Першае, ну, мне падаецца, з нашага Коротко. Боку прагучалі даволі зразумелыя канкрэтныя рэчы, прапановы, ідэі. Гэта інструмент, з дапамогай якога можна выйсці з палітычнага крызісу і вярнуцца ў Беларусь. Гэта прагучалі інстытуцыі, якія трэба назапашваць рэсурс, каб это было больш эфектыўна. І прагучала адзіная рэч, якая нас усіх аб'ядноўвае, нягледзячы на гэтую всю крытыку, тое, што мы хочам сапраўды усе вярнуцца ў Беларусь. Трэба камусьці больш працаваць, камусьці уключацца працэс, а не толькі задаваць пытанні. Дзякуй. Анатоль. Ну, першае, я хацеў бы падзякаваць Алексею за тое, што ён нас сабраў тут, падзякаваць умоўнай апазіцыі, умоўнай большасці за дыскусію. Асабліва дзякуй тым, хто ў Пінску, у Ашмянах і хто паглядзіць гэтую перадачу. Другое, падтрымоўвайце кааліцыю пяці пальцаў адной рукі аднаго калука. Заходзьце на сайт Прастора Інфа, Не, ну не, это і вы немагчыма, можете спадар ўносіць Анатоль. свае змены, прапановы ў візію новай Беларусі, у чарцяжы беларускага дома ў еўрапейскім квартале. І мне спадабалася, што з гэтага боку гучала часцей за ўсё слова рабіць, працаваць. Рашэнне беларускай праблемы, натуральна, у Менску, Жабінцы і Буда-Кашалёва, але без міжнароднай шырокай кааліцыі па Беларусі мы нічога не зробім, і гэта сведчыць досвед Украіны. Калі б яна сёння аказалася без дапамогі замежнай, то Пуцін рэальна не за 3 дні, але захапіў бы краіну. Гэта факт, таму працуем з беларусамі ўнутры краіны, але з дапамогай тых нашых партнёраў, якія за мяжой. Павел Латушко. Надо У много нас работать. есть четкая стратегия работы. Это главное — присутствовать информационно внутри страны. Благодарю этот проект, который, я надеюсь, посмотрит много белорусов в Беларуси. Мы действительно покрываем 70-80% населения страны благодаря независимым СМИ, политикам, благодаря тем, кто делает конкретное дело. Субъектность, усиливать нашу субъектность институтов, как внешнюю, так и внутреннюю, чтобы белорусы понимали, для чего эти институты необходимы будут в транзитный период, и чтобы партнеры также отдавали себе отчет, что договариваться без белорусов с Лукашенко нельзя, продолжать давление, при этом поддерживать коммуникацию под давлением Соединенных Штатов Америки для того, чтобы освободить политических заключенных, предлагать и пряник элитам. Это тот круглый стол, который мы предложили. И сегодня хорошая, великолепная новость. Ответственность. Ответственность Лукашенко стала очень близкой. Да, кто-то будет дискутировать, когда его там задержат, но это принципиально, это в интересах жертв репрессий, что люди увидят, ордер на Лукашенко будет выдаден. Уже начато уголовное дело. И последнее обращение. Белорусы, мы так мечтали о демократии. У нас есть уникальная возможность. Голосуйте, избирайте своих представителей. Я не прошу за меня, за Артема. Голосуйте, потому что каждый день, не знаю, как Павел, Светлана, Наста, я каждый день получаю не одно обращение белорусов с просьбой о помощи. Потом белорусы, когда голосуют, потом обращаются. Это логично. Но когда белорусы не голосуют за эти институты, а потом обращаются, ну тогда немножко странно это выглядит. Идем на выборы. Дзякую усім за падсумаванне. І я хачу падзякаваць за увагу нашым гледачам. Я сам не буду падсумоўваць гэтую дыскусію, але лічу, што она адбылася. У прынцыпе, мы паказалі, што, нягледзячы на розныя падыходы, рознае нават стаўленне да пэўных фундаментальных спраў, мы все-таки умеем надалей, можам яшчэ дыскутаваць. Перадача, которая мелася, ну, максімальна быць 100 хвілінна, ўжо працягваецца 120 хвілін. Я вельмі спадзяюся, што вынік нейкі будзе, што прынамсі прадстаўнікі апазіцыйных сілаў, которые тут знаходзяцца, змогуць аб'яднацца, як мы тут казалі, дзеля агульнай мэты і ў гадзіну X, як казаў спадар Павел. Пішыце, калі ласка, ў каментарах, можа, таксама мне на Facebook, каго вы б хацелі бачыць у наступных нашых дэбатах, абмеркаванне якіх тэмаў хацелі б вы пачуць. І яшчэ цягам некаторага часу можна будзе галасаваць за ўдзельнікаў сённяшніх дэбатаў, хто вам спадабаўся найбольш. Да сустрэчы на пляцоўцы «Рэспубліка». А нашымі госцямі, яшчэ раз паўтаруся, былі Павел Усаў, Светлана Мяскевич, Настасья Касцюгова, Павел Латушка, Дзякую. Анатоль Лебедька і Арцём Брухан. Дзякуй. Дзякуй і да сустрэчы на пляцоўцы «Рэспубліка». Жыве Беларусь! Жыве. Ну.